Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Сёння 25 лістапада, а гэта значыць, што ўжо заўтра мы з вамі даведаемся, хто ж сёлета стаў лаўрэатам прэміі Гідройце. Для тых, хто не ведае, колькі слоў, што прэмія Гідройце – гэта найбуйнейшая незалежная літаратурная прэмія Беларусі, якая штогод уручаецца, пачынаючы з 2012 года, за найлепшую кнігу прозы, якая была выдадзеная ў папярэднім годзе на беларускай мове. І ўжо заўтра я еду ў Гданьск, дзе ўжо які год запар праходзіць гэтая прэмія, узнагароджанне гэтай прэміі. І еду я не толькі, каб на гэта паглядзець ці прадаваць кнігі разам з выдавецтвам, але таксама я маю такі гонар прадстаўляць адну з кніг. Я буду прадстаўніцай рамана Евы Вайтоўскай «Гарэзлівы пацалунак», бо другая кніга гэтай серыі трапіла сёлета ў шорт-ліст, і я вельмі радуюся за гэты твор, і вось маю такі гонар прадставіць гэтую кнігу, паколькі сама аўтарка, на жаль, трапіць на ўручэнне прэміі не зможа. Але, як я вам абяцала, я записываю сёння асобны выпуск пра ўвесь шорт-ліст, пра ўсе 6 кніг, якія сёлета туды трапілі. Раскажу вам, в прынцыпе, даволі падрабязна пра кожную з кніг, без спойлераў, але тут такая сітуацыя сёлета, што многія кнігі, якія трапілі ў шорт-ліст, яны, у прынцыпе, і не маюць ніякіх сюжэтных паваротаў, якія можна было б заспойлерыць, таму што такія жанравыя асаблівасці гэтых твораў, што гэта не сюжэтныя раманы, у якіх можна штосьці сапсаваць, расказаўшы, чым скончыцца гэты твор. Але, тым не менш, я паспрабую расказваць пра гэтыя кнігі так, каб у вас з'явілася, магчыма, жаданне іх прачытаць, але пры гэтым, каб не сапсаваць вам нейкай асалоды, першай сустрэчы з гэтымі кнігамі, знаёмства з гэтымі кнігамі. Бо, ў прынцыпе, так атрымалася, што, нягледзячы на тое, што сёлета нават поўны спіс прэмій быў не такі вялікі, на жаль, у нас не так шмат арыгінальных беларускіх твораў выходзіць апошнім часам, вы самі разумееце прычыны. Але, нягледзячы на гэта, кароткі спіс атрымаўся вельмі насычаным і вельмі канцэнтраваным. Гэта той рэдкі выпадак, калі я разумею, чаму кожная з гэтых кніг засталася ў кароткім спісе, чаму журы спынілі свой выбар на гэтых кнігах і чаму яны менавіта з гэтых кніг выбіраюць адну найлепшую і яшчэ 2 кнігі, якія будуць фіналісткамі, зоймуць, адпаведна, другое і трэцяе месца. Таму без лішніх прадмоў пачынаем наш сённяшні выпуск, таму што падазраю, што ён і так атрымаецца даволі доўгім. Бо ўсё ж такі мне трэба расказаць вам ажно пра 6 кніг, і нават расповед пра першую ўжо даволі доўгі, таму што гэта такі твор, які патрабуе даволі падрабязнага разгляду сюжэту, светабудовы, чаго, зразумела, я рабіць не буду, каб пакінуць сапраўды вам асалоду гэтага знаёмства з творам, але тым не менш, пра сёе-тое ўсё ж такі хочацца сказаць. Такім чынам, першая кніга, пра якую сёння мы пагаворым у падкасці, гэта раман Валерыя Гапеева «Вольнеры пра 200». Гэта першая кніга трылогіі, і яна выйшла ў мінулым годзе ў нашым выдавецтве Янушкевіч. Таксама сёлета ў нас выйшаў ужо працяг, другая кніга, а першая, на жаль, была даволі папулярнай, у прынцыпе, разышлася, у нас зараз яе няма, засталася толькі другая частка. Але мы пачулі просьбы ўсіх тых, хто не паспеў прачытаць першую кнігу, і мы запусцілі дадрук ужо зусім хутка. З друкарні да нас прыедзе яшчэ пэўная колькасць асобнікаў папяровых гэтай кнігі, а пакуль што, можа быць, вам захочацца прачытаць гэтую кнігу ў электронным выглядзе, можа быць, вам папяровая не патрэбная, у нас даступная на сайце кнігаўка.ком у раздзеле e-books электронная версія гэтай кнігі, там вы можаце яе купіць. І перад тым, як перайсці, уласна, да зместу твора, мне б хацелася звярнуць увагу на яго афармленне адразу. Мастачка Тацяна Шустава зрабіла неверагодную працу для гэтай кнігі. Сапраўды відаць, што чалавек глыбока апусціўся ўнутр твора, які чытаў гэты твор, уяўляе, пра што вядзецца гаворка, але нават калі яна гэтую кнігу не чытала, яна, магчыма, вельмі уважліва слухала аўтара ці кагосьці, хто расказаў ёй, пра што гэты твор, таму што сапраўды дэталі вельмі добра паказаныя на гэтай кнізе. Без спойлераў, але калі вы чытаеце кнігу,
а потым паступова вяртаецеся да вокладкі, то вы пачынаеце разумець, што значыць кожны з элементаў на гэтай вокладцы. Таму мастацкае афармленне кнігі сапраўды вельмі добрае. Ну і калі гаварыць пра аўтара, я думаю, што імя Валерія Гапеева вам добра знаёмае. Прынамсі, калі вы слухаеце мой падкаст, вы ведаеце, што гэта адзін з тых беларускіх літаратараў, творы якога я вельмі люблю. Ён піша творы як для дзяцей, так і для дарослых, і мне падаецца, што гэта ў яго атрымліваецца аднолькава добра. І Гапееў ужо мае прэмію цёткі за найлепшы раман для дзяцей і падлеткаў за сваю кнігу «Мая мілая ведзьма». То бок у нашай дзіцячай падлеткавай літаратуры ён чалавек не новы, і чалавек, які ўжо мае пэўную вагу ў гэтай сферы. І галоўнымі героямі свайго рамана «Вольнеры прадвесця» ён зрабіў падлеткаў. Гэта школьнікі, якім 17 гадоў, яны старшакласнікі і вучацца ў апошнім класе, там двое хлопцаў і адна дзяўчына, і раптам яны даведваюцца, што існуе нейкі іншы свет, населены нейкімі стварэннямі. І адзін з герояў гэтага твора раптам пачынае іх бачыць. Але ўсё па парадку. Акурат з гэтым героем мы знаёмімся першым, яго завуць Тимафей, але сябры скарочана называюць яго Тим. І аднойчы Тим пачынае бачыць галюнікі. Менавіта так ён сам гэта называе, ён сапраўды спачатку лічыць, што гэта нейкія візуальныя галюцынацыі, ён нават пачынае чытаць артыкулы на адпаведныя тэмы, але насамрэч гэта ніякія не галюнікі, гэта цені, якія ён пачынае бачыць. Гэта пачалося пасля таго, як памерла родная цётка таты, і калі цётка памерла, то тата тады наняў брыгаду, каб зрабіць у цётчынай хаце рамонт. І робіцца гэты рамонт на тыя грошы, якія іх сям'я ўвесь год адкладвала, як заўжды, на летні адпачынак у Турцыі. Стандартная сітуацыя ў беларускай сям'і. Але замест Турцыі, ўсё ж такі нейкі адпачынак летні ім патрэбен, і замест Турцыі яны былі вымушаныя паехаць у сядзібу бацькавага дзеда. Ясная справа, што такой заменай вельмі незадаволеная аказалася маці Тіма, бо, зразумела, таксама класічная сітуацыя, жанчына сапраўды рыхтавалася да лета. Яна села на дыету, яна накупіла купальнікаў, яна ўжо ўяўляла, як яна ляжыць на пляжы ў Турцыі. І наогул там у іх у сям'і ёсць трошкі пэўныя праблемы і непаразуменні, але пра гэта я скажу больш падрабязна пазней. І вось менавіта ў гэтым летнім адпачынку, так званым у гэтай сядзібе, Тимафей упершыню акурат бачыць гэтыя цені. Калі маці сварылася з бацькам па тэлефоне. Бацька быў вымушаны ад'ехаць на працу, таму што яго тэрмінова выклікалі, і яны стэлефаноўваліся з маці, і пачалася сварка. І вось тут я раскажу вам ужо пра сямейныя праблемы, якія ёсць у гэтай сям'і, бо рэч у тым, што ў гэтай тэлефоннай размове маці крычала бацьку, што хоча ад яго сысці, таму што яна пакахала іншага чалавека. Здавалася б, абсалютна шараговая, хаця і вельмі непрыемная прыкрая сітуацыя, але тым не менш такое здараецца. І можна сказаць, што як быццам бы гэты адпачынак на сядзібе дзеда быў пэўным шансам утрымаць сям'ю, неяк зрабіць іх бліжэй, але падаецца, што ў Турцыі гэта ўсё ж такі атрымалася б лепей. Хаця наогул тут такая сітуацыя, што я не ўпэўненая, што варта ўтрымліваць тое, што даўно развалілася, асабліва калі маці тут ужо бацьку прамым тэкстам сцвярджала, што яна пакахала іншага чалавека і хоча сысці да гэтага чалавека. Ну і як бы берагчы сям'ю дзеля чаго? Дзеля дзяцей? Дзеля дзяцей гэта, па-мойму, апошняя справа рабіць. І я гэта кажу як дзіцячыя, бацькі развяліся, так, амаль своечасова. Мне было 9, але мне падаецца, што яны маглі б зрабіць гэта яшчэ трошкі раней, і я б даволі добра гэта перанесла, таму што я думаю, што шчаслівыя бацькі паасобку гэта заўжды лепш, чым няшчасныя бацькі ў адным доме. Тым больш, што Тимафей, ён не малы, яму не 9, яму 17, ён старшакласнік, і ён мусіць все зразумець. Хаця насамрэч, калі мы будзем чытаць твор далей, мы пабачым, што нічога Тимафей не разумее, у хлопца ў такім узросце нечакана гэта сапраўдная трагедыя, ён намагаецца зрабіць хоць нешта, каб вярнуць маці ў сям'ю, але гэта, мне здаецца, такія даволі бессэнсоўныя спробы. Я не буду вам спойлерыць, што далей будзе з іх сям'ёй, але адно тое, што хлопец праварочвае нейкія махінацыі для таго, каб зноў звесці маці і бацьку, мне падаецца трошкі сведчыць пра нейкую ягоную эмацыянальную няспеласць. І вяртаючыся да ценяў, якія ён бачыць, вось акурат у момант гэтай тэлефоннай размовы Тім бачыць каля ног маці змрочныя цені, і гэта выглядае як такія клубы чорнага дыму пад яе нагамі.
І гэтым жа вечарам бацька адвозіць маці ў горад, а сам з Цімам застаецца на гэтай сядзібе, паведамляе ўжо сыну пра развод і прапануе выбраць, з кім сын хоча жыць. І улічваючы, што потым маці даволі хутка прывяла ў дом таго новага мужчыну, што даволі непрыгожа, як мне падаецца, але тым не менш гэта яе жыццё. Таму было відавочна, каго з бацькоў будзе абіраць Цім, ён такім чынам пераязджае да таты. Яны даробліваюць рамонт у цётчынай хаце і, у прынцыпе, застаюцца жыць такім халасцяцкім жыццём. Ну і ў сувязі з гэтым пераездам да бацькі Ціму давялося ісці ў новую школу, але як быццам бы, гэта апошні клас, можна асабліва не думаць пра тое, што трэба з нейкім заводзіць кантакты, сябраваць з кімсьці з аднакласнікаў, тым больш, што сябры ў Ціма ёсць, напрыклад, гэта Эдуард, або проста Эд, гэта другі герой гэтага твора. І вось я вам так падрабязна зараз расказваю ўсё, але гэта толькі літаральна пачатак твора. Каб неяк увесці ў свет вас, пазнаёміць з асноўнымі персанажамі, але гэта літаральна першыя 10-15 старонак твора, ўсяго іх каля 350, так што спойлераў тут дакладна не будзе. У Эда ёсць пэўная асаблівасць, якая робіць гэты твор інклюзіўным. Тут адразу мне прыгадваецца твор сёлетняй іншай шорт-лістаркі Ганны Янкуты, толькі гэта не тая кніга, якая ў сёлетнім шорт-лісце, а яе дзіцячы твор, які называецца «Марта, яе мара пра снег», дзе галоўная гераіня была на інвалідным вазку. І герой гэтай кнігі Эд, ён таксама на інвалідным вазку, ён калісьці захварэў на грып, а калі ачуняў, то ў яго паступова перасталі працаваць ногі. І яго цягалі па бальніцах, але ўрачы так і не змаглі зразумець, што з ім не так, што гэта за хвароба, але пасля гэтага, зразумела, Эда перавялі на хатняе навучанне, і таму Цім прыходзіць да яго дадому, і яны разам бавяць час. І тут я стаўлю ад сябе проста велізарны плюс Валеру Гапееву за тое, што ён не пабаяўся уставіць у кнігу такую складаную тэму, тому што у нас даволі рэдка выходзяць кнігі, дзе ёсць персанажы з такімі нейкімі асаблівасцямі. Я вам неаднаразова расказвала тут у падкасце рэальныя гісторыі з працы ў кнігарні, дзе бацькі не вельмі ахвотна слухалі гісторыі пра такія кнігі, як толькі яны чулі, што ёсць нейкі асаблівы персанаж у творы, ці зноў жа тэма смерці. Гэта ўсё для сучасных бацькоў многіх, я не кажу пра ўсіх, ёсць даволі прасунутыя бацькі, але для многіх гэта па-ранейшаму нейкае такое табу і забароненая тэма ў літаратуры. Таму што калі ты даеш дзіцяці такі твор, ты мусіш з ім гэтую тэму неяк прагаварыць, калі дзіця з такім раней не сутыкалася, калі ў ягоным акружэнні няма ніякіх асаблівых дзяцей ці дарослых. А бацькам не заўжды хочацца гэта рабіць неяк прэвентыўна, то бок іх дзіця з такім не сутыкалася, дык навошта зараз пра гэта расказваць. Вось, маўляў, калі сутыкнецца, тады і будзем пра гэта гаварыць. Але так вось атрымліваецца, што потым дзеці аказваюцца абсалютна не падрыхтаваныя да сустрэчы з дзецьмі з асаблівасцямі, калі гэта адбываецца дзесьці там у двары, на дзіцячай пляцоўцы, на вуліцы. Яны могуць дазваляць сабе рэзкія выказванні ў адрас падобных дзяцей не таму, што яны дрэнныя, а проста таму, што іх не навучылі, што такое бывае, што такое існуе. Але з іншага боку можна зразумець такіх бацькоў, што да ўсяго не падрыхтуеш. Ну і тым не менш, гэта цудоўна, што спадар Валер увёў у вось такую сюжэтную лінію ў гэты твор, і далей гэтая сюжэтная лінія будзе вельмі цікава абыгрывацца, пра што вы ўжо прачытаеце самі, я вам пра гэта не буду расказваць, скажу толькі, што гэта пэўны маральны выбар вельмі складаны, які будуць рабіць персанажы. Ну і вяртаючыся да гэтага другога героя Эда, ён сярод нашых герояў лічыцца самым разумным. Ён марыць стаць айцішнікам, таму што, зразумела, айцішнік у наш час гэта тая прафесія, якая прыносіць вялікія грошы. А грошы Эду акурат вельмі патрэбныя, таму што сям'я на яго лячэнне цяпер траціць усе свае сродкі, бо яму патрабуюцца спецыяльныя лекі, якія трэба прымаць паводле раскладу. І таму бацька працуе на 2 працах, і маці таксама, яна хоць і працуе бухгалтаркай, але цяпер яна вымушана яшчэ і падпрацоўваць прыбіральшчыцай. І гэта раней калісьці іх сям'я жыла добра, але цяпер усе грошы вымушаны сыходзіць на лячэнне сына, і таму зразумела, што Эд, паколькі ён ужо дарослы, ён, мне здаецца, яшчэ за кошт вось гэтай сваёй хваробы даволі рана пасталеў, і ён, мне здаецца, самы сталы, самы спелы з усіх гэтых 3 персанажаў. І вось ён адчувае
пэўную віну за тое, што праз яго бацькі вымушаныя цяпер вось так жыць, і таму ён ужо робіць са свайго боку ўсё магчымае, каб самому зарабляць грошы. І мне здаецца, што вось такія матывацыйныя гісторыі трэба чытаць, а не гісторыі мільянераў, якія сталі мільянерамі, таму што бралі грошы з лахоў, каб расказаць ім пра тое, як яны сталі мільянерамі. Тім і Эд даволі блізкія, таму пасля расставання бацькоў, калі Тім стаў бачыць вось гэтыя свае галюнікі, ён расказвае пра ўсё гэта Эду. І паколькі Эд цікавіцца навукай, ён вырашае ўсё гэта паставіць на навуковыя рэйкі. Таму ён дае Тіму заданне весці такі своеасаблівы дзённік назіранняў, то бок запісваць, пры якіх акалічнасцях ён бачыць гэтыя цені, што ён адчувае, у які час, у якіх месцах, ну і гэтак далей. І вось такім чынам хлопцы прыходзяць да высновы, што Тім бачыць не галюнікі, а эмоцыі людзей, прычым эмоцыі пераважна адмоўныя. Ці вось як гэта назваў Тім, каму баліць, ля таго галюн сядзіць. Але адкуль у Тіма гэтыя суперздольнасці, чаму ён іх бачыць, чаму ён такі абраны, гэта вы даведаецеся, калі прачытаеце кнігу. І калі б гэтая кніга трапіла мне ў мае падлеткавыя гады, мне падаецца, што я б вельмі моцна ад яе кайфанула, таму што кніга даволі навуковая. Вось у мяне акурат у той перыяд падлеткавы пачалося захапленне навукова-папулярнай літаратурай, тэмай космасу і гэтак далей. І хоць я лічу сябе гуманітарыем, хаця, магчыма, у наш час гэты падзел ужо даволі ўмоўны, але тым не менш, тут хутчэй асноўнае, што я маю такую праблему, як дыскалькулія, я ненавіджу лічбы, я не люблю з імі працаваць, яны разбягаюцца ў маіх вачах, і ў школе я проста ненавідзела матэматыку. Але фізіка і хімія, вось гэта акурат тое, што я любіла, і ў мяне былі добрыя адзнакі па фізіцы і хіміі ў адрозненне ад матэматыкі. І мала хто ведае, такая сакрэтная інфармацыя, але калі я вучылася ў школе, нават быў час, калі я хадзіла на факультатыў па фізіцы. Мне настолькі гэта падабалася, да таго ж да нас у той перыяд прыйшла маладая выкладчыца, яна была цудоўная, толькі пасля універсітэту яшчэ не сапсаваная гэтай беларускай сістэмай адукацыі, але, вы скажаце, што у фізіцы, у хіміі таксама ёсць матэматычныя падлікі, але не, там яны, прынамсі, прыкладзеныя да чагосьці, да функцыянавання свету, да элементаў навокал, да жыцця, а не проста скласці 2 і 2 дзеля таго, каб скласці 2 і 2. І вось у гэтай кнізе Эд аперыруе даволі вялікай колькасцю навуковых паняццяў, гэта і тэорыя хаосу, феномен заблытанасці і многае іншае. Ён простымі словамі перадае нейкія складаныя навуковыя канцэпты, каб патлумачыць іх свайму, скажам так, не настолькі разумнаму сябру. І тут варта прыгадаць, што Валер Гапеяў, наогул, мае тэхнічную адукацыю. Я думаю, што гэта яму даволі моцна дапамагло пры будове фантастычнага свету ў гэтай кнізе. Ну і трэцяя гераіня нашага твора – гэта Крысціна, і паспрабуйце адгадаць, як называюць яе нашы героі, зразумела, яе завуць Крыс. Дарэчы, у маім дзяцінстве, наколькі я памятаю, былі і Крысціны, і Эдуарды. Тимофею не было, але вось Крысціну мы ніколі не скарачалі да Крыс, у нас была проста Крысціна. Але вось Эдуард, ясная справа, быў не Эдам, а Эдзікам. Рыфму далей вы прыдумаеце самі, я не ганаруся нашымі дзіцячымі дражнілкамі. Крысціна гэта была аднакласніца Тіма, якую ён аднойчы злавіў, калі яна падала з лесвіцы. Можна сказаць, што ён яе выратаваў, таму што калі б не ён, то яна б збірала па костках сябе. І ён вырашыў правесці дзяўчыну дадому, таму што яна пашкодзіла нагу. І там на радасцях мама запрасіла хлопчыка ў хату, нават прапанавала гарбаты, і вось так завязалася нейкае іхняе сяброўства, больш шчыльная камунікацыя, вось так адразу са знаёмства з бацькамі. І менавіта дома ў Крысціны Тім высветліў, што ён не проста можа бачыць гэтыя цені, ён можа таксама з імі камунікаваць. І там ён упершыню паразмаўляў з ценем. І вось увесь гэты мой расказ, гэта было збольшага знаёмства з чалавечым светам, уласна, з персанажамі. Гэта такі класічны роўлінгаўскі камплект герояў, 2 хлопцы і дзяўчына, амаль што Гары, Рон і Герміёна. І таксама з пачатку твора мы крыху даведаліся пра існаванне вось гэтых нейкіх ценяў. І наогул аўтар вельмі падрабязны ва ўсім творы ў сваіх апісаннях. Твор проста перапоўнены дэталямі, за якімі варта сачыць, на якія варта звяртаць увагу, таму што далей для твора яны будуць мець вялікі сэнс. Ну і пасля гэтага аўтар пачынае нас уводзіць уласна ў фэнтэзі свет твора, і мы даведваемся трошкі больш пра тое, як там усё уладкаванае. І гэта тая частка, магу шчыра прызнацца, пра якую мне з узростам становіцца чамусьці ўсё цяжэй чытаць. Вось менавіта жанр фэнтэзі мне ўсё цяжэй успрымаць, бо я перастаю сур'ёзна успрымаць імёны персанажаў ці нейкія тапонімы.
мне падаецца часам, што гэта нейкія назвы хваробаў. Вось тут ёсць гераіня, якую завуць Лацынра. Мне рэальна падаецца, што гэта нейкая невылечная хвароба. І плюс таксама з узростам мне падаецца, што я ўсё менш маю лёгкасці, калі апускаюся вось у гэты свет. Але тым не менш усё яшчэ мужна змагаюся з сабой, спрабую гэта чытаць, таму што мне сапраўды цікава. І вось што вам трэба ведаць пра будовы гэтага свету, караценька, каб у вас была асалода самім з гэтым пазнаёміцца. Нашы героі ад аднаго з ценяў даведваюцца, бо як аказалася, што калі ўзяць Ціма за руку, то астатнія таксама гэтыя цені бачаць. Всё было вельмі проста, можна было не прыдумваць ніякіх прыладаў, але тым не менш яны яе прыдумалі, каб можна было, не маючы Ціма пад бокам, не трымаючы яго за ручку, таксама бачыць гэтых істотаў. Дык вось адна з істотаў, адзін з гэтых ценяў, з якім яны паразмаўлялі, расказаў пра кубак берагіні, які вы можете бачыць акурат на вокладцы гэтай кнігі. І на вокладцы вы бачыце, што ён не цэльны, ён складаецца з такіх аскалёпкаў. І злая гераіня Лацынра, якую я раней згадала, яна хацела скрасці гэты кубак з дапамогай сваіх памагатых, але у выніку яны там все паміж сабой пабіліся і разбілі кубак. І як вы разумееце, вось гэтыя аскалёпкі нашым героям і давядзецца збіраць, каб аднавіць баланс у сусвеце. Таму што калісьці гэтыя два светы, які нам паказвае аўтар, вось наш свет і той, дзе жывуць усе гэтыя міфічныя істоты, гэта ўсё было адным светам. І мы жылі разам з гэтымі істотамі. А потым сусвет падзяліўся на дзве часткі, тыя істоты засталіся ў адной частцы, а людзі ў іншай. І каб быў баланс у гэтым свеце, ніхто не павінен быў заходзіць на тэрыторыю іншага свету, то бок тыя істоты не маглі трапіць у наш свет, а мы не павінны былі трапляць у той свет. І гэта ўсё парушылася, а скепкі крумкачы разнеслі па двух светах, і цяпер слугі Лацындры палююць на іх, каб сабраць кубак і завалодаць светам. Такім чынам яны парушаюць гэтае правіла, таму што ад гэтай аскалёпкі яны знаходзяцца не толькі ў нашым свеце, але таксама ў іх свеце. І таму яны вымушаны перамяшчацца паміж светамі, каб іх усе сабраць. Ну і пасля таго, як Лацынра завалодае гэтым кубкам, тады людзі цалкам пазбавяцца магчымасці адрозніваць зло і дабро, і яна завалодае светам. Ну і думаю, што для вас не сакрэт, наколькі багатая беларуская міфалогія і наколькі яна удзячная глеба для стварэння літаратурных твораў, асабліва ў жанры фэнтэзі. І Валер Гапеў у гэтай кнізе актыўна гэтым карыстаўся. Што ж адбывалася ў творы далей, з якімі маральнымі этычнымі выклікамі давялося сутыкнуцца нашым персанажам, якіх яшчэ дзіўных істотаў герояў беларускай міфалогіі яны сустрэлі. Усё гэта вы даведаецеся, калі самі прачытаеце твор. Мне толькі хацелася б сказаць, што Валер Гапеў вось як пачаў свой твор, уздымаючы сур'ёзныя сацыяльныя праблемы. Гэта і адносіны ў сям'і, і развод бацькоў, гэта і праблема людзей з інваліднасцю. Вось так ён і захоўвае гэты падыход на працягу ўсяго твора. Бо перад героямі неаднаразова паўстае вельмі складаны маральны выбар, які ім трэба зрабіць. І ў гэтым плане сапраўды гэта не дзіцячая казачка фэнтэзі, гэта даволі сур'ёзны падлеткавы твор. І таму я магу сказаць, што гэта тая кніга, якую ў прынцыпе і дарослыя аматары фэнтэзі, калі выключыць нейкі свой пераключальнік снобскі, які заключаецца ў тым, што яны ўспрымаюць толькі сур'ёзныя дарослыя фэнтэзі. Вось калі яны яго выключыць, то яны сапраўды змогуць атрымаць асалоду і ад гэтага падлеткавага рамана. Няма сэнсу расказваць вам штосьці пра фінал гэтай кнігі, магу толькі сказаць, што ён сапраўды цікавы, але сэнс у тым, што ёсць працяг, ёсць другая кніга «Вольнер і бясконцы дзень», якая таксама выйшла ў нашым выдавецтве ў гэтым годзе. І я прачытала другую частку і магу сказаць, што яна падалася мне слабейшай за першую. Там ужо больш нейкай зацягнутасці. Першая кніга даволі дынамічная, там сапраўды хоць адбываецца шмат падзей, але яны вельмі хуткія. Ты не паспяваеш засумаваць, і твор амаль што нідзе не правісае, то бок падзеі адбываюцца адна за адной, мы даведваемся ўсё больш і больш новай інфармацыі, яна нібыта накручваецца і накручваецца, і ў выніку мы атрымліваем цікавы фінал з пэўным такім кліфхенгерам. Ну і другая кніга, на жаль, такіх добрых уражанняў настолькі не пакінула, але, здаецца, наколькі я ведаю, будзе яшчэ і трэцяя частка, і паглядзім, як там з усяго гэтага выруліць спадар Валер. Але, тым не менш, мы сёння з вамі гаварылі толькі пра першую частку, і гэта тая кніга, якую я ўсё ж такі магла аправіць, плюс я чую даволі шмат добрых водгукаў ад нашых чытачоў, ад наведвальнікаў кнігарні, якія ўжо прачыталі гэтую кнігу. Таму магу сказаць, што гэта даволі добры ўзор літаратуры ў жанры фэнтэзі. Вядома, гэта такое наша асаблівае беларускае фэнтэзі. Мне вельмі цяжка ставіць гэтую кнігу ў адзін шэраг з творамі сусветнай фэнтэзі класікі,
Але гэтага і не трэба рабіць. Я думаю, што варта падзякаваць Валерыю Гапееву за тое, што ён так цудоўна выкарыстоўвае беларускую міфалогію, прычым гэта не першая кніжка. Яшчэ можна прыгадаць ягоны «Знічва Ваўкалака», таксама твор з такімі трошкі містычна-міфалагічнымі элементамі. І дзякуй яму за тое, што праз свае кнігі ён уводзіць беларускіх падлеткаў у гэты містычна-міфалагічны беларускі сусвет, вельмі багаты, і гэта сапраўды гэта проста велізарная глеба для таго, каб ствараць неверагодныя фэнтэзійныя творы. Магчыма, хтосьці з падлеткаў, прачытаўшы гэтую кнігу, таксама натхніцца, каб стварыць штосьці сваё таксама на аснове беларускай міфалогіі. Ну а мы з вами плаўна рухаемся далей і пераходзім да другой кнігі ў сённяшнім выпуску, якая таксама нечакана падлеткавая. Чаму я кажу нечакана? Таму што насамрэч для мяне яшчэ трошкі дзіўны канцэпт таго, што за перамогу ў гэтай прэміі адначасова змагаюцца настолькі розныя кнігі. І гэта нармальна ў тым плане, што, ў прынцыпе, усе кнігі розныя, але сэнс у тым, што сярод кніг у прэміі Гідроіце мы можам сустрэць творы як і сур'ёзныя мастацкія раманы, так і дзіцячыя кнігі, часам гэта наогул кнігі там літаральна на 50 старонак. І мне цяжка ўявіць, як нейкі сур'ёзны твор дарослы змагаецца з дзіцячай кніжачкай. Я не хачу змяншаць вартасць дзіцячых кніг, але вы разумееце, што гэта проста розныя вагавыя катэгорыі. Або таксама раптам у спісе апынаецца наогул не мастацкая кніга, а нейкі аўтафікшн ці нейкая навукова-папулярная літаратура, гістарычная і гэтак далей. То бок гэта настолькі розныя светы, якія спалучаюцца ў адной прэміі, і для мяне гэта наогул дзіўнавата. І вось тут акурат у сёлетняй прэміі мы можам назіраць такую проста абсалютную разнастайнасць. Толькі сёлета няма ніводнага рамана дарослага сур'ёзнага. Ёсць дзве кнігі, якія мы можам аднесці да дзіцячай падлеткавай літаратуры, і ёсць 4 творы ў жанры нон-фікшн. Але тым не менш, як я ўжо сказала, гэтыя творы даволі моцныя, і вось пра адзін з такіх моцных твораў, які я вельмі рада бачыць у беларускай літаратуры. Я вельмі рада, што гэты твор з'явіўся ў нашай падлеткавай літаратуры. Гэта Ева Вайтоўская і яе «Гарэзлівы пацалунак». У сёлетні шорт-ліст трапіла другая частка гэтай кнігі. Першая выходзіла яшчэ некалькі гадоў таму, і вось у мінулым годзе у нашым выдавецтве, зноў жа, дарэчы, сёлета у шорт-лісце 3 кнігі з 6 гэта кнігі нашага выдавецтва. Я не магу не парадавацца асобна з гэтай нагоды. Дык вось кніга «Гарэзлівы пацалунак», другая частка выйшла ў мінулым годзе ў нашым выдавецтве, і пра гэтую кнігу вы можаце знайсці ў маім падкасці цэлы асобны выпуск. Рэч у тым, што колькі месяцаў таму мы ў кніжным клубе «Анягош» разам з Настай і Сярожам запісалі неверагодны эмацыянальны выпуск, які сабраў даволі вялікую колькасць каментарыяў, вельмі розных каментарыяў. І мы больш чым гадзіну абмяркоўвалі гэты твор. Таму мне вельмі хочацца вас скіраваць туды, каб вы паслухалі гэты выпуск, калі вы хочаце больш падрабязна даведацца пра гэтую кнігу. Але ў той 118 выпуск я скіроўваю толькі тых, хто кнігу ўжо прачытаў, таму што там будуць пэўныя спойлеры. Ну і тым больш гэта другая частка, і для таго, каб пра яе слухаць, вам пажадана ўяўляць, што адбывалася ў першай частцы, у першай кнізе. Таму скіроўваю ў 118 выпуск падкаста ў кніжны клуб «Анягош» тых, хто ўжо прачытаў абедзве часткі гэтай дылогіі. У вас ёсць магчымасць 1,5 гадзіны слухаць, як 3 дарослых спрабуюць рацыянальна тлумачыць паводзіны падлетку. Спойлер, атрымліваецца ў іх гэта вельмі дрэнна. Ну і каб у гэтым выпуску не пакрыўдзіць гэтую кнігу, я ўсё ж такі вам крыху пра яе раскажу. Гэта цудоўны школьны раман, якіх вельмі не хапае беларускай падлеткавай літаратуры. Так, можна сказаць, што ёсць такія беларускія аўтары, як Андрэй Жвалеўскі і Еўгенія Пастэрнак, але яны пішуць на рускай мове. І хоць некаторыя іх творы, прынамсі 2, гэта «Гімназія нумар 13» і «Сіямцы», ёсць па-беларуску, але тым не менш мне б хацелася, каб такія творы з'яўляліся менавіта па-беларуску. І вось Валер Гапееў плённа працуе ў гэтым кірунку, у яго ёсць пэўная колькасць такіх школьных раманаў, падзеі якіх адбываюцца ў абсалютна рэалістычным антуражы ў звычайных беларускіх школах.
І вось Ева Вайтоўская напісала акурат такі твор, падзеі якога спачатку ў першай кнізе разгортваюцца ў звычайнай менскай школе дзесьці ў зялёным лузе, а другая кніга нас адсылае ўжо на першы курс БДУ. Гераіня галоўная Соня Сінічка паступае на філфак, а яе, кажучы мовай сучасных падлеткаў, хаця не ведаюць ужываць, яны яшчэ гэтае слова краш. Дык вось яе краш Максім Статкевіч паступае на інавацыйную брытанскую праграму пры эканамічным факультэце. А улічваючы, калі вы ведаеце, як уладкаваныя факультэты БДУ, улічваючы, што філфак і эканамічны факультэт знаходзяцца ў адным будынку, то Соня і Максім зноў сутыкаюцца. Ну і Соня працягвае сохнуць па Максіму, асабліва улічваючы, што ў першай кнізе ў іх все ж такі атрымаўся той самы адзін пацалунак, якому Соня надала вельмі шмат увагі, чаго, судзячы па змесце кнігі, не скажаш пра Максіма. Зноў жа, калі хочаце больш падрабязнасцяў сюжэту, то адсылаю вас у 118 выпуск. Караценька акрэслю, што ў гэтай другой кнізе яны будуць вучыцца на першым курсе, яны трапяць у экалагічны летнік, і далей будзе пачатак другога курса, калі Максім, як ужо такі даволі сталы сур'ёзны хлопец, даведаецца, што у ягонага бацькі з бізнесам ёсць праблемы, і цяпер вось гэтым падлеткам, якія толькі скончылі першы курс, перайшлі на другі, ім давядзецца займацца пэўным выратаваннем бізнесу. І тут мы адразу пабачым, як Соня Сінічка, якая ў школе была, троечніцай, скажем шчыра, яна раптам становіцца такой неверагоднай бізнес-лэдзі, якая можа кіраваць цэлым бізнесам. Я разумею, што я сама чытаю падобныя творы ўжо з вышыні свайго ўзросту, і успрыманне гэтых твораў у мяне зусім не такое, як успрыманне сучасных падлеткаў, школьнікаў, якія таксама чытаюць гэты твор. Я не магу дакладна сказаць, наколькі сучасна для сучасных дзяцей ён напісаны, але магу сказаць, што мае настальгічныя стрункі душы былі гэтым творам закранутыя літаральна ўсе. Яны проста спявалі ўнутры, мне настолькі было блізка гэта чытаць, блізка не ў тым сэнсе, што гэта так падобна да ўсяго, што я перажывала ў школе. Скажам шчыра, маё школьнае жыццё было не настолькі насычаным, і мае універсітэцкія першыя гады таксама былі далёкія на тым філфаку, на тым жа самым філфаку, на якім вучыцца Соня Сінічка, але былі вельмі далёкія ад яе філфакаўскіх гадоў. Але тым не менш, гэта як быццам пераносіла мяне ў той час, які б мне хацелася адчуваць у тыя гады. Як, можа быць, мне хацелася правесці свае падлеткавыя гады. І мала таго, што гэта сюжэтна неверагодна цікавая кніга, яна яшчэ і вельмі таленавіта напісаная. Аўтарка валодае выдатным пачуццём гумару, што вельмі, дарэчы, у гэтым творы яна неверагодна дасціпная. Гэты твор напісаны настолькі лёгка і якасна, што нават я, дарослы чалавек, захапілася ім, перажывала за ўсіх гэтых персанажаў. Я лаялася на іх апошнімі словамі, калі яны рабілі нейкае глупства. Я асэнсоўвала, што, магчыма, я таксама у сваім жыцці, у дзяцінстве, у падлеткавыя гады нарабіла такога ж глупства, але тым не менш гэта не перашкаджала мне цяпер на іх трошкі крычаць у думках, калі я чытала гэтыя кнігі. Таму, калі ў вас ёсць падлеткі, якім можна даць гэтую кнігу, я б, мабыць, яе раіла чытаць гадоў з 13-14, таму што яна даволі стэрыльная, не ў нейкім там дрэнным сэнсе, але у ёй няма нічога, асабліва ў першай кнізе, няма нічога асабліва такога, што было б страшна даведацца падлеткам нейкага меншага ўзросту. Таму першую кнігу можна пачынаць сапраўды з такога даволі ранняга ўзросту, калі вашае дзіця ўжо гатова чытаць такія аб'ёмныя кнігі, бо там, здаецца, дзесьці каля 400 старонак, кніга такая тоўсценькая, яна сапраўды можа дзяцей напалохаць у першы момант. Але я думаю, што калі яны пачнуць яе чытаць, яны ўцягнуцца і сапраўды ўжо будзе за вуша не адарваць іх ад гэтай кнігі. Разам з тым, мне хочацца, каб дарослыя, якія мяне слухаюць, якія не маюць дзяцей падлеткаў, ці маюць і адпаведна маюць магчымасць атрымаць гэтую кнігу ад іх, каб яны таксама прачыталі гэты твор, таму што ён сапраўды на некалькі вечароў ці дзён, што вы будзеце гэтыя творы чытаць, ён падорыць вам нейкае адчуванне лёгкасці і маладосці, як быццам бы вы сапраўды вярнуліся ў тыя школьныя гады. Вы сапраўды зможаце з гэтай кнігай адпачыць, але мала таго, што адпачыць, яшчэ і атрымаць
такую неверагодную колькасць разнастайных эмоцый ад сапраўдных перажыванняў за лёс персанажаў, ад вось гэтага нейкага унутранага маралізатарства, калі вы з вышыні свайго ўзросту паспрабуеце неяк рацыянальна аб'ектыўна ацэньваць учынкі герояў падлеткаў. Гэта будзе сапраўдная вясёлка эмоцый абсалютна разнастайных. Я думаю, што дарослыя дакладна не засумуюць з гэтай кнігай. Ну, я думаю, вы чуеце, што ўжо трохі вымалёўваюцца мае фаварыты ў гэтай гідройцаўскай гонцы. Насамрэч, у сённяшнім выпуску я б не хацела закранаць пытанне таго, як я расстаўлю тройку фіналістаў, каго я пастаўлю на першае месца, каго на другое, каго на трэцяе, таму што мне проста хочацца парадавацца за ўсе гэтыя кнігі. Але тым не менш, як было б цудоўна, калі б аднойчы ў нейкай падобнай сур'ёзнай прэміі сапраўды перамог бы, у дарослай прэміі, як мне падаецца, перамог бы падлеткавы твор. Я была б неверагодна шчыра ўсцешаная і радая за гарэзлівы пацалунак, таму нічога не замінае мне трошкі пра гэта памарыць. Ну і тут таксама магу сказаць, што калі вы не паспелі прачытаць першую частку, калі яна выходзіла, знайсці яе папяровую, вы можаце завітаць на наш сайт кнігаўка.com у раздзел электронных кніг, і там вы знойдзеце і першую, і другую частку ў электронным фармаце. Калі, напрыклад, вы сапраўды дарослы чалавек, які не мае дзяцей і не хочаце купляць дзіцячую падлеткавую кнігу ў паперы, то вось варыянт для вас, вы можаце купіць гэтую кнігу ў электронцы і з асалодай яе чытаць у транспарце, не баючыся, што хтосьці асудзіць вас за тое, што вы чытаеце кнігу з нейкімі анімешкамі дзіцячымі на вокладцы. Зразумела, што гэта зараз жарт, я трошкі іранізую, бо я сапраўды ведаю людзей, якія чытаюць дзіцячыя кнігі толькі ў электронным фармаце, каб ніхто не бачыў, што яны іх чытаюць. Мне, напрыклад, абсалютна не сорамна. Я раней, калі жыла яшчэ ў Мінску, я была запісаная ў дзіцячую бібліятэку, я брала там дзіцячыя падлеткавыя творы і нічога не замінала мне іх чытаць у грамадскім транспарце ў папяровым выглядзе. Таму што гэта не мне павінна быць сорамна. Гэта людзям навокал, якія мяне асуджаюць за гэта, павінна быць сорамна за тое, што яны такія зашораныя. Ну а цяпер мы з вами пераходзім да дарослых сур'ёзных кніг, і першая з іх будзе тая, якую сярод усіх шорт-лістараў я прачытала апошняй, таму што, прызнаюся шчыра, я яе баялася. І гэта кніга Валянціна Акудовіча «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым», якая летась выйшла ў выдавецтве Логвінаў. Ну і вы спытаеце, чаму ж я яе баялася? Ці, можа быць, не спытаеце, але я ўсё роўна адкажу. Бо ўжо раней я калісьці знаёмілася з творчасцю Акудовіча, і адразу магу сказаць, што філасофія гэта абсалютна не маё, больш, канешне, не маё, яна была калісьці ва ўніверсітэце на парах, але прынамсі кнігу Валянціна Акудовіча «Код адсутнасці» калісьці я прачытала і потым нават перачытала з асалодай. Таму што чым адрозніваўся Акудовіч ад нашых выкладчыкаў філасофіі, напрыклад, ці ад тых тэкстаў, якія мы на гэтых парах чыталі? Тым, што Акудовіч быў чытэльны. Акудовіч сапраўды добра валодае словам, і вось з гэтай кнігі я таксама даведалася, што ён яшчэ і вельмі цікавы і дасціпны чалавек. І гэтая кніга «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым» мае падзагаловак «Хронікі беларускага інтэлектуала». Але я магу сказаць, што тут можна было б напісаць гэта ў множным ліку, што гэта хронікі беларускіх інтэлектуалаў, ці наогул можна назваць гэта хронікі беларускай культуры. Таму што, па-першае, спрабуючы напісаць кнігу пра сябе, нейкае падсумаванне, нейкую аўтабіяграфію, мемуары, Акудовіч напісаў кнігу пра ўсіх. І да таго ж ён выйшаў за межы нейкага апісання гісторыі развіцця філасофскай думкі ў Беларусі там канца 80-х да нашага часу, таму што ён пачаў расказваць пра ўсіх блізкіх яму літаратараў наогул. І як піша сам Акудовіч, ад пачатку гэтая кніга мне ўяўлялася як гісторыя дойлядаў, што, закасаўшы рукавы, расцерабілі глухое ляда, каб на вызваленым месцы ўзножыць белую вежу беларускага мыслення. Такой яна і рабілася. Таму маімі героямі пераважна былі тыя, хто ствараў альманахі, часопісы, энцыклапедыі, выдавецтвы, адукацыйныя праекты, дыскусійныя клубы. І для мяне не мела асаблівага значэння, што пры гэтым яны яшчэ пішуць філасофскія тэксты, прозу, паэзію, эсэ, драматургію, крытыку. Вось так гэтая кніга і выглядае, тому што аўтар гаворыць не толькі пра сябе і не столькі пра сябе, колькі пра нашых знакамітых філосафаў, літаратараў, выдаўцоў. І, дарэчы, яшчэ ў прадмове Акудовіч згадвае, што першапачаткова ён хацеў назваць гэтую кнігу менавіта мемуары, але потым, цытую аўтара, ганарыста перайменаваў у хронікі. Але насамрэч, тут
просто процьма ўсяго, таму што гэта і хронікі, і мемуары, і аўтабіяграфія, і эсэ, і нават элементы літаратурнага стендапу, таму што у Валянціна Акудовіча аказалася цудоўнае пачуццё гумару. І я памятаю, як калісьці чытала мае 90-е Бахарэвіча і была вельмі моцна здзіўленая, як у нас шмат з Бахарэвічам агульнага. Ніколі б не магла падумаць. І вось тут у аўтабіяграфічнай кніжцы Акудовіча таксама для мяне знайшліся эпізоды, якія вельмі нагадалі маё ўласнае дзяцінства. Вось, напрыклад, наступны эпізод. Я не памятаю дакладна, калі навучыўся чытаць. Аднак, засвоіўшы гэтую справу, чытаў такім спехам, што здаралася, бегаў у местачковую бібліятэку па 2 разы на дзень. Бібліятэкарка чамусьці не давала больш за 3 кніжыцы адразу, а потым злавалася, што я адно гартаю іх дзеля малюнку і зноў скачу ў бібліятэку напускаць холаду. Ну, проста тіпікал бібліятэкаркі, але ў адрозненне ад Акудовіча я памятаю, што я навучылася чытаць ва ўзросце 3 гадоў і тады яшчэ, на жаль, не магла бегаць у бібліятэку, але як толькі змагла ў яе бегаць, то ў мяне у бібліятэцы адбываліся проста ідэнтычныя сітуацыі, калі бібліятэкаркі проста не верылі, што я паспявала прачытаць тыя кнігі, якія брала літаральна учора. І, як бачыце, Акудовіч бегаў некалькі разоў на дзень, я ўсё ж такі мела трошкі розуму. Я разумела, што хутчэй за ўсё, калі я прыйду ў той жа дзень, мне не павераць. І да таго ж бібліятэка знаходзілася, трошкі далекавата, трэба было ехаць на аўтобусе. Але тым не менш, нават аднаго дня для бібліятэкаркі было недастаткова ў тое, каб паверыць у мае літаратурныя здольнасці. Але вось, як бачыце, ёсць штосьці агульнае ў нас інтэлектуалаў, гэта любоў да чытання. І я вельмі бессаромна зараз паставіла сябе ў адзін шэраг з Акудовічам. Але вось такія аўтабіяграфічныя ўстаўкі займаюць пэўную частку кнігі. Там крыху пра дзяцінства, пра вучобу, пра літінстытут, пра турызм. Калі вось вы раптам не ведалі, то Валянцін Акудовіч, між іншым, майстар спорту па спартыўным турызме. І для мяне асабіста гэта проста неверагодна цікавы факт яго біяграфіі, пра які я дакладна прачытала б асобную цэлую кнігу ўспамінаў. Таму што гэта цікавая для мяне тэма, плюс яна нечакана звязаная з чалавекам са свету літаратуры, і я думаю, што кніга атрымалася б не менш цікавая, чым гэтыя літаратурныя ўспаміны. Ну і далей пасля аўтабіяграфіі гэта кніга паступова ператвараецца ў сапраўдныя хронікі, як анансавана ў падзагалоўку, таму што гэта такія хронікі станаўлення беларускай філасофскай думкі ад гадоў 80-х і да нашага часу. Гэта філасофскі часопіс «Фрагменты», літаратурна-філасофскі сшытак ЗНО і гэтак далей. Я на гэтым спыняцца не буду, я пакідаю вам гэта на чытанне. А таксама хачу працытаваць адну з рэцэнзій на гэтую кнігу. Я прачытала ў Каці ў інстаграме кніжныя размовы, проста цудоўныя. Каця згадвае, што зразумела, калі ўзяла гэтую кнігу ў рукі, што апошні раз чытала Акудовіча вельмі даўно, гадоў 10 таму. Але ў сувязі з гэтай кнігай гэта аказалася вельмі добрым і далей Каця тлумачыць чаму. Аўтар на самым пачатку кажа, што будзе шмат карыстацца сваімі ўласнымі тэкстамі і цытаваць сам сябе. І калі б я чытала яго нядаўна, магчыма, гэта б успрымалася як самапаўторы. А так, я за салодай паўтарыла ўсяго Акудовіча. Дакладна так жа гэта ўспрыняла і я, бо паўтаруся, што раней я чытала толькі адну яго кнігу «Код адсутнасці», і таму аўтарскія самапаўторы ў кнізе для мяне былі каштоўнымі адкрыццямі, бо раней з гэтымі тэкстамі я не сутыкалася. Я разумею, што, магчыма, фанатам Акудовіча, якія чыталі ўсё, што ён пісаў, прычым не толькі кнігі, але і нейкія артыкулы, якія выходзілі дзесьці у інтэрнэце, на нейкіх парталах, у нейкіх часопісах, газетах і гэтак далей. Магчыма, для іх гэтая кніга проста сапраўды паўтарэнне таго, што было, але для мяне гэта была крыніца новага каштоўнага матэрыялу. Ну і таксама, працягваючы тэму жанравасці, у гэтай кнізе проста процьма эсеістычных момантаў, дзе Акудовіч проста бярэ нейкую тэму і разважае на яе. Вось, напрыклад, ёсць рэчы вельмі актуальныя. Здаецца, упершыню я зразумеў, што рускія любяць вайну на нейкім не іначай як генетычным узроўні, калі познім вечарам калідоры літінстытуцкага інтэрната выбухнулі радаснымі воклічамі: «Вайна! Вайна!». Хлопцы бегалі па калідорах, грукалі ў дзверы і шчасліва гарланілі: «Мы аб'явілі вайну Афгану! Мы аб'явілі вайну Афгану!». А пакуль адныя бегалі па калідорах, другія ўжо бегалі па начных крамах, набіраючыся гарэлкі, каб святкаваць вайну да глыбокага ранку. Ну і далей мне вельмі хочацца падзяліцца з вамі больш доўгім урыўкам з кнігі, але ён мне падаецца неверагодна цікавым і актуальным, таму я дазволю сабе працытаваць ажно настолькі шмат. Быць беларусам на Беларусі – гэта выключыць сябе з нормы і паўз уласную хэнць быць для некага місіянерам новай веры, для кагосьці варожым прыблудам, а для ўсіх астатніх от такім сабе блазнам. Нават сам зварот да беларускага слова ў Беларусі ёсць нічым іншым, як грамадзянскім учынкам.
і яшчэ эстэтычным актам. Ва ўсім свеце чалавек, размаўляючы на роднай мове, проста размаўляе. У нас зусім інакш. Кожны раз, калі на людзях мы прамаўляем па-беларуску, дык не проста сумовімся, а як бы ладзім грамадзянскую акцыю ці мастацкі перформанс, паколькі ўвага ўсіх, хто выпадкова апынуўся побач, адразу засяроджваецца на нечаканым дзіве. Уласна, быць беларусам – гэта штодня выконваць ролю беларуса ў бясконцым спектаклі, без пачатку і канца. Гэта жыць і памерці на сцэне з родным словам на вуснах. Але і па смерці твая місіянерская доля не мусіць быць перапыненай, і на помніку тваё імя і прозвішча абавязкова напішуць на матчынай мове. І вось, гэта той Акудовіч, які мне падабаецца, без разважанняў пра нішто, мяне няма, пра ўсе гэтыя канцэпты, якія Валянцін Акудовіч зрабіў сваімі мемамі яшчэ задоўга да таго, як мы даведаліся пра існаванне слова мем, вельмі класна пра гэта напісаў у сваёй рэцэнзіі Валер Гапеев. Гэта чалавек, інтэлектуал, які умее прыгожа пісаць і разважае над сапраўды важнымі рэчамі. Вось такі Акудовіч мне падабаецца. Мяне не цікавіць нейкія метафізічныя, глобальныя канцэпты. Мяне цікавіць наша быццё, такім, як яго бачыць Валянцін Акудовіч, і ў гэтай кнізе гэтага проста процьма. Ну і таксама часткова гэтая кніга ператвараецца ў галерэю літаратурных партрэтаў. Партрэтаў тых, з кім Акудовіч займаўся развіццём беларускай філасофскай думкі, а таксама партрэтаў проста беларускіх літаратараў, паэтаў, празаікаў. Гэтая кніга шмат пра што, але найперш яна пра стваральнікаў. Пра тых, хто добраходзь падняў споду і ўскінуў сабе на плечы цяжар, які аднойчы паэт назваў «Мая краіна». З дня ў дзень яны рушаць з гэтым цяжарам усё вышэй і вышэй, каб аднойчы ўбачыць, як камень зноў скоціцца долу, а значыць, трэба вяртацца да пачатку. І тут у расповедзі пра гэтую кнігу я, як Валянцін Акудовіч у гэтай кнізе, ён пастаянна цытуе самога сябе, ён пастаянна цытуе нейкіх іншых людзей, якія пішуць пра яго ці пра нешта іншае. І таму я таксама зноў хачу працытаваць чужую рэцэнзію, гэтым разам сябра журы літаратуразнаўцы Сергея Кавалёва. Калі пасля публікацыі кнігі Адама Глобуса сучаснікі, сябры і знаёмыя аўтара бралі ў рукі кнігу з надзеяй, што пра іх у кнізе нічога не напісана, то пасля публікацыі кнігі Акудовіча «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым» многія знаёмыя, відаць, гартаюць кнігу з надзеяй. Ці напісаў аўтар нешта пра іх. І сапраўды літаратурныя партрэты ў гэтай кнізе аказаліся неверагодна цёплымі, напісанымі з любоўю, і нават калі падаецца, што Акудовіч крытыкуе, ці ў сэнсе, калі ён дакладна кагосьці крытыкуе, напрыклад, расказваючы пра Альгерда Бахарэвіча, ён адзначае нейкія яго больш слабыя бакі. Але ўсё роўна, нават у гэтых тэкстах ён адзначае ў яго творчасці процьму пазітыўных момантаў. А таксама я магу назваць гэтую кнігу падручнікам, ці нават даведнікам, такім даведнікам па вельмі яркім і дынамічным літаратурным і інтэлектуальным жыцці Беларусі другой паловы 80-х гадоў мінулага стагоддзя і першых дзесяцігоддзяў стагоддзя 21-га. Тут столькі цікавых гісторый, якія, мне падаецца, вы больш не сустрэнеце нідзе. І тым гэтая кніга каштоўная, вось гэтай памяццю. Хаця ў прадмове сам сябе Акудовіч называе чалавекам без памяці. І зразумела, што ўсе мемуары, ўсе аўтабіяграфіі маюць пэўную ступень ці то выдумкі, ці то прыхарошвання, і на ўсе сітуацыі можна глядзець з розных бакоў, але мы разумеем, што мы бачым погляд Валянціна Акудовіча на ўсе гэтыя рэчы, і праз прызму ўспрымання Валянціна Акудовіча глядзім на той перыяд, на тую эпоху. Ну і ў канцы мне хочацца падзякаваць прэміі Гідройце, якая мне несвядома дапамагла, таму што калі б гэтая кніга не трапіла ў шорт-ліст, ці калі б наогул не было прэміі Гідройце, я не ўпэўненая, што я да гэтай кнігі наогул дабралася. Таму што, зразумела, немагчыма ахапіць усё, і творчасць Валянціна Акудовіча не была ў мяне ў прыярытэце. Але так атрымалася, што я прачытала адну з найлепшых беларускіх кніг за сёлета. Гэта цікавы фармат, цікавыя гісторыі, напісаныя неверагодна літаратурна адораным чалавекам, прыгожай мовай. Гэта, проста комба для стварэння літаратурнага хіта. І, дарэчы, у гэтай кнізе адбылася невялічкая рэкурсія, тому што гэта кніга шорт-лістара прэміі Гідройце, у якой акурат і згадваецца заснаванне прэміі Гідройце. Але калі звяртацца да іншых прэмій, то, напрыклад, на сёлетняй прадмове тыдзень таму гэтая кніга ўжо атрымала прэмію імя Францішка Багушевіча за гістарычную прозу. Таму цікава, ці збярэ яна іншых пакемонаў у выглядзе прэміі Гідройце, пра гэта мы даведаемся з вамі ўжо заўтра.
Ну і таксама традыцыйна расказваю, дзе можна дастаць гэтую кнігу. Кніга ёсць у продажы ў нас у кнігарні кнігаўка і на сайце кнігаўка.com. Але калі вы любіце слухаць аўдыакнігі, то я вам таксама раю, спецыяльна для вас пакінуў у апісанні спасылку. Існуе гэтая кніга ў аўдыафармаце у цудоўным выкананні іншага шорт-лістера Змітра Бартосіка, пра якога мы з вамі яшчэ пагаворым трошкі пазней. Наступная кніга трапіла да мяне ў рукі, як мне падаецца, у максімальна своечасовы момант. Гэта быў студзень гэтага года, пару тыдняў, як я пераехала ў Варшаву, на вуліцы холад, лётаюць розныя вірусы, і вас двое хворых у кватэры. Вы спаборнічаеце ў тым, у каго тэмпература больш, я перамагаю, таму што у мяне другі раз у жыцці здарыліся 39 градусаў. З першымі я сустрэлася пасля прышчэпкі ад ковіду, калі 2 дні ляжала і памірала, і вось другія адбыліся ў студзені гэтага года ў Варшаве. І для мяне гэта неверагодна дзіўна і непрывычна, таму што я той чалавек, які ў школьныя гады падчас усіх эпідэмій, грыпу, ангіны, вятранкі, халеры, эболы, усяго чаго заўгодна, адзіная сядзела ў класе, пакуль аднакласнікі хварэлі, а я сядзела і ненавідзела свой афігенны імунітэт, таму што менавіта праз яго, праз гэты дурацкі імунітэт, я цяпер тут, у класе, не ў цёплым ложку, як усе нармальныя людзі, з тэлевізарам, не з малінавай гарбатай, не з бабулінымі піражкамі, а сяджу і вучуся як лох. Потым я, канешне, пасталела, асэнсавала, што не так і дрэнна было мець моцнае здароўе і добры імунітэт, але ў моманце мне заўжды было вельмі крыўдна. І вось тады, у студзені гэтага года, польскія вірусы мяне проста выпрабоўвалі, як мне падаецца, атрымалі новую ахвяру, натравілі на мяне адразу ўсю цяжкую артылерыю, але разам з тым мне было добра, бо нарэшце у мяне быў час паляжаць дома, пачытаць кнігу. Гэта адзінае, што я магла рабіць. І вось такім чынам мне ў рукі ўпала кніга Ганны Янкуты «Час пустазелля», якая летась выйшла ў нашым выдавецтве. І прачытала я гэтую кнігу літаральна за 2 дні, і яна аказалася сугучная з маім станам на той момант. Не таму, што Ганна Янкута таксама хварэла ў гэтай кнізе, а таму, што яна расказвала у тым ліку пра сваю эміграцыю ў Варшаву. І нават раён у нас быў блізкі. І вы разумееце, што я вось у гэтым напаўгалюцынагенным стане з высокай тэмпературай разгортваю гэтую кнігу, бачу першую главу «Дар мовы», чытаю радкі. Цяпер я ў Варшаве, у кватэру, якую арендавала ў пачатку года. Я чытаю і разумею, што ўсё гэта мэтч. І для літаратуры гэтая кніга ў пэўнай ступені стала падзеяй, таму што перакладчыца і дзіцячая пісьменніца Ганна Янкута перад намі раскрылася як сталая дарослая аўтарка з глыбока асабістым тэкстам. Прычым яго, зноў жа, як і ў пытанні да твору Валянціна Акудовіча, як вызначыць жанр, гэтую кнігу не назавеш эсэ, не назавеш дзённікам, гэта не мемуары і не хронікі, як у Акудовіча. Аўтабіяграфія, здаецца, таксама не. Хутчэй, гэта для мяне быў такі дзённік назіранняў на мяжы з модным апошнім часам у сусветнай літаратуры аўтафікшанам. Назіранняў за светам навокал і за сабой у гэтым свеце. І гэтая кніга, як быццам, таксама нейкая храналогія падзей таго, што з намі адбывалася за апошні час, але пачынае гэтую кнігу Ганна не 20-м годам. Яна пачынае акурат тым, што яна пераехала і расказвае, што калі яна пераязджала сюды, вайны яшчэ не было. Але далей Ганна акурат расказвае пра вайну. Яна валанцёрыла на украінска-польскай мяжы і як паэтычна яна апісвае гэтыя страшныя рэчы. Вайна ідзе, і ў Варшаве запоўненыя ўсе шчылінкі. Так мне ўяўляецца. Побач буркуюць галубы. Яны таксама ўладкоўваюць свае гнёзды ў вышчарбінах паміж цаглінамі. Вакол адкрыты космас, разрэджаная субстанцыя, у якой мы шукаем віры свае. Так цяпер выглядае мой свет. І першыя старонкі гэтай кнігі, яны так і выглядаюць. Гэта Ганна сама з сабой, Ганна, якая расказвае пра той раён, у якім яна жыве, пра стары Макотаў, пра геалагічны музей, які яна наведвае. Наогул, геалагічны музей, мне падаецца, адзін з галоўных герояў гэтага твора, калі б трэба было вызначыць персанажаў. Як быццам бы вакол гэтага музея і пабудаваная ўся кампазіцыя гэтай кнігі. Музей, у якім так шмат пра тое, адкуль мы, адкуль пачынаўся наш свет, і для гэтай кнігі ён таксама ў пэўнай ступені становіцца такой своеасаблівай кропкай адліку. Як і для Ганны, гэта
рэч геалогія, геалагічны музей становіцца спробай у прамым сэнсе зазямліцца у гэты вельмі неспакойны і цяжкі час. Ну і вось вайна, стары Макотаў, геалагічны музей — гэта рэчы, якія плаўна пераходзіць адна ў адну на працягу першай часткі гэтай кнігі. Паколькі гэта кніга ў пэўнай ступені эмігранткі, хаця ў гэтай кнізе Ганна расказвае пра тое, што яна яшчэ часам наездамі трапляе ў Беларусь, нельга сказаць, што яна цалкам пераехала, таму што яна яшчэ і тут, і там, але кожны раз едзе ў Беларусь з пэўным страхам, ці даедзе яна, ці вернецца яна. Ну і таму ўсё роўна ў гэтай кнізе шмат ужо такіх эмігранцкіх думак, вельмі блізкіх і знаёмых тым, хто пераехаў. Раней у маім жыцці амаль усё вакол было па-руску, цяпер па-польску. Толькі працэнт беларускай з пераездам у Варшаву амаль не змяніўся. Тут, як і ў Мінску, ёсць свая беларускамоўная дыяспара. І ўсё ж я заўважаю, як змена моўнага фону нешта са мной робіць. Хоць я пішу і думаю па-беларуску, часам бывае цяжэй прыгадаць слова, цэлыя фразы хочацца сказаць па-польску. У Беларусі мне даводзілася карыстацца беларуска-рускім слоўнікам. Цяпер да яго падключыўся польскі. І гэта пры тым, што я не так і шмат бываю ў польскамоўным асяроддзі. Польская ў асноўным ідзе фонам. Я чытаю на ёй кнігі, лаўлю абрыўкі размоў на вуліцах і ў транспарце. Краем вока чапляю шыльды і рэкламныя плакаты. І гэта вельмі блізкая мне частка, сугучная з цяперашнім станам, і хутчэй за ўсё гэта будзе не вельмі зразумела людзям, якія жывуць у Беларусі ў сваёй моўнай прасторы пэўнай. То бок зразумелая вось гэтая частка нейкай беларускай дыяспаральнасці, то бок нават знаходзячыся ў Беларусі, гаворачы па-беларуску, ты тым не менш знаходзіся ў нейкай сваёй гэтай беларускамоўнай бурбалцы. І пераязджаючы ў Варшаву, ты ўсё так жа аказваешся ў гэтай бурбалцы, магчыма, з іншымі людзьмі, але вакол цябе іншая мова, а ты ў межах сваёй бурбалкі працягваеш гаварыць па-беларуску. Толькі раней вакол цябе была руская, а цяпер вакол цябе польская. То бок у гэтым сэнсе нічога не змянілася. Але вось вельмі адгукаецца тое, што гаворыць Ганна пра тое, што яна некаторыя словы ці нават фразы ў галаве цяпер хутчэй аднаўляе па-польску. Я нядаўна гэта заўважыла, бо мой быт перайшоў на польскую мову, таму што я хаджу ў польскамоўную краму і купляю польскамоўныя прадукты і тавары. І таму гэтыя прадукты дублююцца ў маёй галаве, акрамя таго, што яны ёсць на беларускай мове народнай, якой я думаю. Руская няхай таксама родная, але ў маёй галаве яе няма зараз. Я не ўспамінаю рускамоўныя словы, калі бачу прадукты. Яе месца, можна сказаць, заступіла польская мова. І так як часцей я карыстаюся менавіта гэтай мовай у побыце, то, адпаведна, яна часцей усплывае ў маёй галаве. У мяне была нядаўна такая сітуацыя, калі мне трэба было ўспомніць нейкае слова. Гэта быў дзень перад пачаткам лістапада, калі ўсе гэтыя святы ў Польшчы. І ва ўсіх крамах былі кветкі ў гаршчках, якія потым людзі купляюць, каб заносіць на могілкі. І гэтыя кветкі былі паўсюль, і я бачыла іх назвы па-польску. І калі мы ў размове абмяркоўвалі вось гэтую тэму святаў, то першае слово, якое ўзнікла ў маёй галаве, гэта квяты донечковыя. Я не падумала пра тое, што гэта кветкі ў гаршчках. У маёй галаве гэты вобраз трывала замацаваны з тым, што я бачыла ў краме, а ў краме ў Лідле ў гэты тавар падпісаны менавіта квяты донечковыя. І так адбываецца з многімі іншымі прадуктамі, прадметамі быту, таксама з некаторымі прыладамі. Я ўжо калісьці, здаецца, гэта расказвала ў падкасці пра тое, што нашмат прасцей сказаць змыварка, чым пасудамыйка. Хаця і другое слово, здавалася б, не такое доўгае. Таму гэта, канешне, цікава. Мне здаецца, існуюць цэлыя даследаванні, звязаныя з моўным пытаннем у эміграцыі. Я думаю, што гэта вельмі вялікае поле для даследаванняў і што існуе вялікая колькасць даследаванняў сапраўды на гэтую тэму. Ну і ў першай частцы гэтай кнігі, вяртаючыся да кнігі, ўсё ж такі даволі шмат пра Украіну, зразумела, з якіх прычын. І тут ёсць такі цікавы дыялог. Мне падаецца, украінцам найбольш пасуе вызначэнне «уцекінежы», тыя, хто ўцякае. А беларусам? Беларусы – гэта уходзьцы. На вашы галовы не падаюць ракеты, таму вы не бяжыце на злом галавы, а ідзяце, выязджаеце з краіны па адным. Я думаю пра гэтыя словы, іх карані. Значыць, ад турмы ты ідзеш, а ад вайны уцякаеш. Разважліва крочыш, клыгаеш, брыдзеш і імчыш, што моцы стрымгалоў. Але я ўсё часцей заўважаю, што ў польскіх газетах, ды і проста ў размовах выкарыстоўваецца іншае слова – госці. Гэта эўфемізм, і за ім, як за любым эўфемізмам, хаваецца нешта недагаворанае. У госці ідзеш на ўласнае жаданне,
а не тады, калі цябе вымушаюць абставіны. І пайсці з гасцей можна ў любы час, калі хочацца. Паважаныя мінчане і госці нашага горада. А ёсць яшчэ эканамічныя мігранты. Тыя, хто проста бярэ і з'язджае, без ціску ці прынамсі без спешкі. Цікава, хто я? І далей Ганна спрабуе разабрацца ў сапраўды цікавым пытанні, хто яна. Яна збегла, яна ўцякала ад нейкай пагрозы. Яна сцвярджае, што не, яна нічога не ўцякала, ішла разважлівым крокам, але пры гэтым яна не адчувае сябе мігранткай. І яна проста плыве, яе проста знесла плынню. І, магчыма, гэта тыя думкі, якія некаторых у гэтай кнізе могуць закрануць. Таму што, як быццам бы на працягу ўсёй кнігі, Ганна даволі шмат разважае пра патэнцыйную пагрозу, і не заўжды гэтая пагроза падаецца нейкай рэальнай. Яна, калі, напрыклад, едзе ў Беларусь і перад мяжой, пачынае думаць пра тое, што вось, а што калі гэтым разам затрымаюць, і часам гэта можа выглядаць трошкі ненатуральным. Як быццам бы, калі б рэальная пагроза была, ужо б Ганна пра гэта ведала, але так, пакуль яна можа ездзіць нібыта праз мяжу, значыць, усё ў парадку. Але, гэта трошкі такія дзіўныя думкі, таму што ніхто не ведае, як яно здарыцца ў наступны раз насамрэч. І калі ёсць магчымасць не рызыкаваць, то лепш гэтага не рабіць, як мне падаецца. І Ганна піша пра ўсе гэтыя рэчы, але у кнізе ёсць абзац бліжэй пад канец пра тое, што яна стараецца пісаць так, каб кнігу не прызналі экстрэмісцкай, каб яна нікому не нашкодзіла. І як быццам бы вось гэты абзац напісаны акурат, не тое, каб у сваё апраўданне, але для тых людзей, якія могуць палічыць гэтую кнігу бяззубай. Маўляў, Ганна знаходзіцца за мяжой, адносна ў бяспецы, наколькі можна знаходзіцца ў бяспецы наогул, калі ты беларус. І што, маўляў, я чула такія прэтэнзіі, што, маўляў, яна б магла напісаць сваю кнігу больш жорсткай, можа быць, больш адкрытай, але з іншага боку, гэта кніга Ганны, і менавіта Ганна вырашае тое, якое яна мусіць быць. Магчыма, яна не хацела пісаць жорсткую кнігу, якая кідаецца лозунгамі і выглядае нейкай такой палымянай прамовай з барыкадаў. Гэтая кніга, наадварот, як мне падаецца, яна атрымалася менавіта вельмі медытатыўнай, такой магчымасцю падыхаць. Так, яна расказвае нам пра страшны час, пра страшны перыяд, але многія кнігі, якія расказваюць нам пра 20-й год, няважна, мастацкія ці не мастацкія, чытаць цяжкавата. Напрыклад, мне было няпроста чытаць Альгерда Бахарэвіча з ягоным ператрусам у музеі, які акурат расказвае пра гэтыя гады, пра 20-й і пазней. Таму што гэта яшчэ так блізка і так баліць, што чытаць пра гэта такую мастацкую прозу няпроста. Але чытаць кнігу Ганны нашмат лягчэй, таму што яна не цісне на балючае, яна, наадварот, выглядае даволі падтрымліваючай. І таму я ўжо чытала мноства водгукаў ад тых, хто з'ехаў, ад тых, хто застаўся, хто прачытаў гэтую кнігу і для каго яна стала падтрымкай. Мне падаецца, што больш яна ўсё ж такі выглядае падтрымкай менавіта для эмігрантаў, таму што яна напісаная праз прызму таксама чалавека, які з'ехаў, хоць, як і сцвярджае Ганна ў гэтай кнізе неаднаразова, яна яшчэ не ведае, у якім лагеры яна знаходзіцца. Але яна апісвае менавіта тое, як выглядае жыццё эмігранта, калі ты ходзіш у геалагічны музей, спрабуеш сабраць сябе ў пакавалачках і зразумець, навошта ты наогул. І вось гэтая цудоўная думка пра тое, што трэба працягваць рабіць тое, што ты робіш, бо калі ты надаш сваім заняткам статус місіі, то ўжо як бы не так шкада, што ты паклаў на гэта сваё жыццё. То бок рэчы, якія ты робіш, каб табе стала лягчэй, трэба ўзводзіць у нейкі статус місіі. І нават банальная рэч, такая як адаптацыя ў эміграцыі, хаця чаму я называю гэта банальным, гэта даволі няпростая рэч, і людзі, якія з гэтым справіліся, вы сапраўдныя героі. І вось гэтая рэч, адаптацыя, таксама можа стаць на нейкі час вашай місіяй, такім квестам у відэагульні, які трэба прайсці. І ўзнагародзіць сябе незалежна, праходзіце вы гэтую місію паспяхова ці не надта паспяхова вы з ёй спраўляецеся, але тым не менш за тое, што вы ўжо робіце гэты рух наперад, вам ужо трэба сказаць самім сабе дзякуй. І скончыць размову пра гэтую кнігу я таксама хачу цытаты з яе. Як доўга мы будзем зашываць свае дзіркі? Дзіркі і расколіны, каляіны, прарэзаныя гадамі і стагоддзямі. Мы носім гэта ў сабе.
рэпрэсіі, дыктатуру, чыюсьцю настальгію па тэроры і Савецкім Саюзе, пячаткі войнаў, якія перажылі нашы найстарэйшыя. А нехта ўжо і цяперашняй вайны. Людзі, якія гэтага не перажываюць, іншыя. Я чалавек з дыктатуры, вакол мяне шкляныя сцены. Я рыба ў акварыуме, што адкрывае рот, сілячыся нешта сказаць. Але атрымліваецца так няшмат. Бо што тут скажаш, калі навокал за шклянымі сценамі жыццё. А мы мусім пражываць сваю дыктатуру крок за крокам. І я хачу помніць пра гэта праз 10-20 гадоў. Для памяці гэта вельмі мала. Я хачу помніць. Наступная кніга ў выпуску камусьці можа падацца вельмі простай на фоне асабліва астатніх шорт-лістараў, таму што тут няма галавакружных закручаных сюжэтаў, як у двух падлеткавых раманах, тут няма ніякіх актуальных сацыяльна-палітычных разважанняў, як у аўтафікшане Ганны Янкуты, няма спробы прасачыць за развіццём беларускай культуры ў Беларусі, як у Акудовіча, і няма гістарычных адкрыццяў нейкіх неверагодных чалавечых лёсаў, як у кнізе Бартосіка, пра якую мы яшчэ пагаворым. Але што тут ёсць? Гэта спакойная, амаль медытатыўная гісторыя жанчыны з вельмі паэтычным мысленнем, якое, уласна, і знаходзіць свой выхад у паэзіі. Дагэтуль, я прызнаюся шчыра, я не была знаёмая з творчасцю Марыі Вайцішонак з яе паэзіяй, і таму вельмі цікава, што сваё знаёмства з гэтай паэткай я пачала не з паэзіі, а з кнігі «На прызбе ў Сілічах» з падзагалоўкам «Дзённік паэткі», які сёлета трапіў у шорт-ліст прэміі Гідройце. Так, тут у гэтай кнізе ёсць паэтычныя ўстаўкі, але ў астатнім гэта сапраўды нешта накшталт дзённіка, толькі з адным нюансам. Бо рэч у тым, што гэтую кнігу, па сутнасці, напісала, дакладней, запісала не сама Марыя. І насамрэч, на вокладку гэтай кнігі, якая летась выйшла ў выдавецтве Пфляумбаум, варта было б змясціць два імені. Каб побач з іменем, уласна, Марыі Вайцішонак было імя яе суразмоўцы, Аксаны Йоркінай, гісторыка і пісьменніцы, якая рупліва запісала для нас усю гэтую кнігу. І гэты тэкст – гэта вынік іх тэлефонных размоў. Бо рэч у тым, што у Марыі пачаліся праблемы са зрокам, праз якія яна сама не магла пісаць і чытаць. І з гэтым ёй дапамагла Аксана, яны вялі тэлефонныя размовы, якія потым ператварыліся ў аднайменны блог на Фейсбуку, а потым у гэтую кнігу. Рэдактарам гэтай кнігі і аўтарам прадмовы стаў Леанід Галубовіч, таксама паэт, які мае ў сваёй бібліяграфіі і нешта накшталт гэтай кнігі Вайцішонак. Калісьці я расказвала вам пра яго кнігу «Зацемкі з левай кішэні». І гэтая кніга, якая мае падзагаловак «Дзённік паэткі», сапраўды мае такі дзённікавы фармат з канкрэтнымі датамі і змяшчае запісы з 2017 па 2021 год. Прычым цікавая асаблівасць, што гады пазначаныя не прывычным нам арабскім спосабам, арабскімі лічбамі, а рымскімі лічбамі. Таму давялося трошкі паварушыць мазгамі, аднаўляючы ў памяці ўсе веды пра гэтыя літаркі М і іншыя. І, дарэчы, я люблю гэтае практыкаванне з рымскімі лічбамі на дамах, асабліва вось у Будапешце ёсць такі рытуал у мяне спыніцца і паспрабаваць вызначыць, які год пазначаны на доме. Там больш складаныя звычайна гады, чым тыя, што пазначаны ў кнізе. І таксама адзін з запісаў у кнізе ёсць за 2022 год. Але ўсё ж такі, мне падаецца, што ад дзённіка вось у гэтай кнізе хіба што сама наяўнасць гэтых дат. Таму што ў астатнім жанр ці нават фармат гэтай кнігі вызначыць даволі складана, што для мяне ў параўнанні з астатнімі шорт-лістарамі хутчэй было адмоўным бокам гэтай кнігі, таму што гэта такая кніга, якая можа пачацца з любога месца і можа скончыцца ў любым месцы. Яна як быццам бы па-за часам, па-за прасторай, хаця фармальна вось гэтымі датамі і тапонімам Сілічу ёй паспрабавалі даць рэальнае ўвасабленне, але ўсё роўна гэтая кніга, яна як быццам бы расцякаецца ў цябе ў руках. Не ведаю, як інакш гэта патлумачыць. Гэтая кніга, калі я яе чытала, дарыла мне вельмі прыемныя, вельмі спакойныя моманты. Але як толькі я гэтую кнігу скончыла, як толькі я яе адклала, то зразумела, што гэтая кніга ува мне пасля сябе не пакінула абсалютна нічога. Як быццам бы гэтая кніга існавала і была рэальная толькі ў тым моманце, калі я яе чытала. Вось чаго я не магу сказаць дакладна пра астатнія кнігі з кароткага спісу, таму што гісторыі з астатніх кніг я магу расказваць і дагэтуль. Але асоба Марыі сапраўды вельмі цікавая, яна вельмі прыгожа бачыць гэты свет і вельмі часта ў гэтай кнізе падчас размоў яна выдае нейкія нават такія афарыстычныя фразы, напрыклад, і наогул жанчыны часцей за ўсё санітаркі ў гэтым жорсткім крывавым мужчынскім свеце. Ці вось наступная цытата, нават такая даволі вясёлая.
А наогул жыць трэба па горвату, вяртацца ў дзедаву хату, лёгка і выкшталцона пісаць пра свае цяжкасці і па-італьянску весяліцца. Таксама ў гэтай кнізе шмат пра сяброўства са Святланай Алексіевіч, пра радасць за сяброўку з нагоды атрымання Нобеля, таксама гісторыі пра то, як да Святланы паўсюль падыходзілі людзі і як Марыі было прыемна гэта бачыць. Гэта сапраўды вельмі кранальныя моманты. Таксама Марыя расказвае пра нейкія бытавыя рэаліі, як яна пераехала на новае месца, як пакуль што цяжкавата на ім уладкавацца ў гэтых селічах. Яна скардзіцца на суседзяў, расказвае пра надвор'е, пра кветкі, часам цытуе свае вершы, чужыя вершы, пераскоквае з беларускай мовы на рускую, прычым часам нават у межах аднаго сказа. І таксама шмат расказвае пра сваю сям'ю, бо яна нарадзілася ў Алтайскім краі ў сям'і польскага асадніка і беларускай сялянкі і вельмі рана засталася без бацькоў, таму яна спачатку там на Алтаі выхоўвалася ў дзіцячым доме. А потым яна ўжо трапіла ў Беларусь у дом да цёткі Марылі на Пастаўшчыне, і вось цётцы, мне здаецца, прысвечана акурат больш тэкстаў, чым бацькам, што ў прынцыпе не дзіўна. Ну і таксама гэтая кніга мяне трошкі падштурхнула да вельмі няпростых разважанняў, таму што я таксама маю праблемы са зрокам. І насамрэч не так і шмат людзей пра гэта ведае, таму што я нашу лінзы звычайна, і ў акулярах мяне практычна немагчыма пабачыць, калі вы не жывяце са мной у адной кватэры, таму што акуляры на мне за дзень максімум 5 хвілін перад сном, і ні секунды раніцай, таму што як толькі я прачынаюся, адразу ў ложку я ўстаўляю лінзы. Бо мой зрок мінус 11, і я проста не бачу нічога навокал, я бачу толькі плямы. І шчыра вам прызнаюся, што хіба найгалоўнейшы страх у маім жыцці гэта страх слепаты. Бо, на жаль, на сучасным узроўні развіцця тэхналогій мне нельга рабіць лазерную карэкцыю, я рабіла абследаванні. Але мы ж ведаем, што тэхналогіі не стаяць на месцы, можа, праз колькі гадоў ужо ўсё зменіцца, але пакуль што такі страх са мной ёсць. І таму мне ў пэўнай ступені увесь час, калі я чытала гэтую кнігу, гэтая думка трапляла ў галаву пра тое, што вось я чытаю кнігу, якую аўтарка не напісала, якую запісаў за яе іншы чалавек, менавіта вось з гэтай прычыны праблем са зрокам. І кожны раз, калі я гэта чытала, я спрабавала выкінуць гэтую думку з галавы, але не, яна настойліва сядзела ўнутры мяне, і гэта было так трошкі страшнавата. Але тым не менш, кніга, як мне падаецца, спадабаецца ўсім аматарам такой спакойнай, медытатыўнай прозы, плыні свядомасці адначасова пра ўсё і ні пра што. І размову пра гэтую кнігу я хачу скончыць вершам з яе. У час зарападу выйсці ў сад, сесці пад парасонам з кубкам азону і спрабаваць на смак шчасце. І вось надыходзіць час для апошняй, але далёка не па значнасці кнігі, таму што як можа быць апошняй па значнасці кніга, у якой напісана майму самаму разумнаму і любімаму чытачу. У вас ёсць такі надпіс на кнізе з Дмітра Бартосіка «Забіць у палмінзага»? Мяркую, што не, а ў мяне ёсць. Не хацелася б хваліцца, канешне, але што маем, то маем. Насамрэч перадаю прывітанне спадару Змітру, няхай закрывае вушы, бо зараз мы будзем гаварыць пра яго кніжку. Ці няхай не закрывае, таму што гаварыць пра яго кніжку мы будзем вельмі добра. Кніга з загадкавай назвай «Забіць у палмінзага», пра значэнне назвы мы пагаворым трошкі пазней, выйшла летась у серыі «Падарожжы свабоды» у радыё «Свабода». І сёлета фонд «Камунікат» перавыдаў гэтую кнігу ўжо ў новай вокладцы, і гэта наогул трэцяя кніга Бартосіка ў серыі «Падарожжы свабоды». Першая быў у пана Верабейка гаварушчы, другая клініка кітайскага дантыста. І цікава, што першая кніга быў у пана Верабейка гаварушчы калісьці некалькі гадоў таму атрымала ажно 3 літаратурныя прэміі. Гэта прэмія Александры і Марыі Стагановічаў за нон-фікшн, таксама прэмія Алеся Адамовіча і, уласна, прэмія Ежы Гідройця. Ці здолее Бартосік паўтарыць свой трыумф хаця б на прэміі Гідройця? Пра гэта мы з вамі даведаемся заўтра. А хто ж такі гэты загадкавы ў палмінзах і чаму яго трэба забіць, вы даведаецеся ўжо цяпер. Калі вы чыталі 2 папярэднія кнігі Бартосіка, то вы цалкам можаце сабе ўявіць, як выглядае і гэтая кніга, таму што фактычна нейкім фарматам яны ідэнтычныя. У нас ёсць Зміцер Бартосік, чалавек вельмі цікаўны, які ездзіць па розных мясцовасцях Беларусі, размаўляе з людзьмі, записывае іх гісторыі і даведваецца новыя цікавыя факты, расказваючы паралельна нам пра нейкія факты з гісторыі Беларусі.
нейкія факты нам невядомыя, асабліва вось у гэтай кнізе будзе даволі шмат цікавага гістарычнага матэрыялу. І Бартосік проста выдатны суразмоўца, ці я не ведаю, як лепш гэта назваць. Я не магу назваць яго інтэрв'юерам, таму што ён не інтэрв'юіруе людзей. Ён менавіта з імі размаўляе. І вось з гэтай шчырай даверлівай размовы потым вырастаюць ягоныя кнігі, таму што у Змітра сапраўды ёсць нейкі талент чалавека разгаварыць. Неяк адразу прыязна ставяцца да яго людзі, якія гатовыя раскрыць яму сваю гісторыю, нават калі гэтая гісторыя даволі няпростая, калі расказвае пра нейкага сваяка, які быў прызнаны злачынцам ці нешта падобнае, тое, пра што заўжды неяк няёмка расказваць, нават нягледзячы на тое, што гэта адбывалася калісьці даўно ў мінулым стагоддзі, але тым не менш. Спадар Бартосік сапраўды мае нейкі гэты выключны талент камунікацыі, які, як мне падаецца, непарушна звязаны з ягонай харызмай. Гэта вельмі важна для чалавека, які размаўляе з людзьмі, каб ты валодаў нейкай такой абаяльнасцю, каб людзі адразу пранікаліся да цябе даверам. І вось гэта акурат тое, што ў спадару Змітру ёсць, і тое, што дапамагае яму размаўляць і ствараць гэтыя кнігі. Ну і назва кнігі «Забіць у Палмінзага» выглядае як нейкі дэтэктыў, і сапраўды зачын у гэтай кнігі амаль дэтэктыўны. Плюс тут таксама ёсць такі містычны элемент і літаратурны троп, які я вельмі люблю ў мастацкай літаратуры. Тут ён, вядома ж, рэальны, але з пэўнымі умоўнасцямі. Але ў мастацкай літаратуры мне вельмі падабаецца гэты троп, калі перад намі нібыта кніга, не напісаная самім аўтарам, а, маўляў, аўтар знайшоў чыйсьці рукапіс, і зараз ён нам гэты рукапіс або перакладзе з нейкай там экзатычнай замежнай мовы, ці проста перакажа змест гэтага рукапісу, то бок ёсць нейкі такі элемент загадкавасці. Тут штосьці падобнае, але ўсё ж такі больш рэалістычнае, таму што пачынаецца гэты твор з моманту, калі спадар Бартосік атрымлівае пэўныя дакументы, якія знайшоў, я думаю, многім з вас вядомы гісторык Міхась Чарняўскі, які працаваў у звычайным раённым архіве і натрапіў на некалькі тэчак. Гэтыя тэчкі невядома, якім чынам апынуліся ў гэтым простым архіве, яны наогул не мусілі там быць, таму што гэта такія даволі загадкавыя таямнічыя забароненыя дакументы, якія павінны былі памерці дзесьці там быць назаўжды пахаваныя ў архівах КДБ, да якіх ніхто не мае доступу. Але Чарняўскі, маючы фотоапарат, усё гэта паспеў сфотаграфаваць, кожны аркуш, і вось гэтыя дакументы дасталіся Змітру Бартосіку. І ўжо з гэтага уступу, у якім расказваецца ўся гэтая амаль загадкава дэтэктыўная гісторыя, мы бачым пачуццё гумару Бартосіка, якое сапраўды вельмі цудоўнае. Гэта тое, што заўжды таксама я адзначаю, чытаючы яго творы, таму што нам тут сустракаецца такая гісторыя. Бартосік тут пераказвае, як ягоны гомельскі таварыш з'ездзіў аднойчы ў Менск. Бартосік там яшчэ не быў, і вось ён распытвае свайго таварыша, як яму беларуская сталіца. І той адказвае. «Жах», – адказаў прыяцель, – «шырокі пусты Ленінскі праспект, бясконцы дождж, шэрыя дамы за далягляд, нават зялёныя дрэвы ўздоўж тратуараў таксама здаюцца шэрымі. А ў тых дамах, змрочных, пісьменнікі сядзяць. Чаму пісьменнікі? Ну а хто ж яшчэ? Толькі пісьменнікі там і жывуць, сядзяць у гэтых шэрых дамах суткамі і пішуць усякую херню на беларускай мове». І ведаеце, адразу ў маёй галаве паўстала гэтая карцінка, шэры праспект незалежнасці, гэты ўзор сталінскага ампіру, і ўздоўж усяго праспекту ў розных дамах сядзяць гэтыя пісьменнікі беларускія і пішуць усялякую херню на беларускай мове. Вельмі рэалістычна. Далей Бартосік расказвае нам гісторыю свайго знаёмства ўласна з самім Міхасём Чарняўскім, і тут мы бачым, наколькі гэта асоба была для яго важнай і ўплывовай, і таму наколькі адказна тое, што ён атрымаў цяпер яго дакументы і мае магчымасць разабрацца ва ўсіх гэтых справах. Прычым чалавек, выдавец, які аддаў гэтыя дакументы Бартосіку, сказаў звярнуць асаблівую ўвагу на справу ў вёсцы Крыжоўка. Маўляў, Чарняўскі
тое, што адбывалася ў гэтай вёсцы, назваў паўстаннем і вельмі моцна перажываў, што ў яго самога пры жыцці не атрымалася напісаць пра гэтую кружоўку. Дакладней, я не мог перажываць пасля смерці, ён перад смерцю незадоўга перажываў, што вось пакуль так рукі не дайшлі да гэтага. І калі Бартосік вярнуўся дадому з гэтымі дакументамі, ён не адразу пачаў іх разбірацца. Ён дачакаўся моманту, калі ў доме стане ціха, калі ўсе сямейнікі паснуць, і тады ён зможа цалкам апусціцца ў гэты свет беларускай гісторыі, такой таямнічай і загадкавай, і ён сапраўды вельмі шмат для сябе адкрыў там. Мне давялося яшчэ ў пачатку гэтага года трапіць на прэзентацыю гэтай кнігі, дзе многія урыўкі, эпізоды, цэлыя главы сам спадар Зміцер зачытваў. Я вам расказвала ў адным з выпускаў падкаста, наколькі гэта было цікава, і наогул, мне падаецца, любая прэзентацыя з удзелам Бартосіка, які чытае свае або не свае тэксты, гэта цэлы спектакль, таму што яго таксама ёсць гэты талент чытальніка. Я думаю, што калі вы слухаеце некаторыя беларускія аўдыакнігі, то хутчэй за ўсё чулі хоць адну выкананне спадара Змітра. Гэта сапраўды заўжды нейкае асобнае свята слухаць ягоны голас. І як я ўжо сказала, гэтая кніга чымсьці нагадвае нейкі дэтэктыў, але дэтэктыў менавіта вось з гэтым крымінальным складнікам, таму што тыя дакументы, якія трапілі ў рукі Бартосіку, яны звязаныя з сялянскімі паўстаннямі 40-х, 50-х гадоў, то бок у нейкай ступені з крыміналам, таму што дакументы, якія да яго трапілі, гэта вельмі часта нейкія судовыя справы, у якіх разглядаюцца злачынцы, згадваюцца імёны злачынцаў, якія часцяком звычайныя сяляне, і калі Бартосік размаўляе з нашчадкамі гэтых людзей, ён высвятляе вельмі шмат цікавага, што ніякімі не злачынцамі былі гэтыя людзі, але менавіта ў той час яны так трактаваліся савецкай уладай. І, магчыма, у нейкім юрыдычным плане яны злачынцамі былі, але гэта проста людзі, якія змагаліся за справядлівасць. І вяртаючыся да пытання назвы гэтай кнігі, хочацца працытаваць саму кнігу. Аднак Іван Бубніс такі вызваліў родную мясцовасць і ад апантанай настаўніцы, і ад рай у Палмензага. Якое, дарэчы, страшнае слова. Гэта табе не камсорг з зампалітам. Гучыць, як іма персанажа серыі раманаў пра Гарры Поттера. У Палмензаг лорд Вальдэморт. Толькі постаць зусім не фантазійная, а цалкам змрочная ў тутэйшай паваеннай рэальнасці. Гэтак называўся упаўнаважаны міністэрства нарыхтовак. Той, хто, па сутнасці, рабаваў сялянскія сем'і у самыя галодныя часы. Вось і раскрылася гэтае сакрэтнае слова ў Палмензаг, упаўнамочаны міністэрства загатовак. Але па-ранейшаму адкрытым застаецца пытанне, чаму яго трэба забіць або хто яго забіў. Тут зноў жа пакідаю вам асалоду самастойна азнаёміцца з гэтым. Для таго, каб захаваць атмасферу тых часоў, у якіх адбываліся падзеі, пра якія расказвае нам аўтар, ён вельмі шмат выкарыстоўвае візуальнага матэрыялу. Мы на старонках сустракаем ці то сканы газет, ці то нейкія дакументы, фотаздымкі людзей, што вельмі каштоўна, таму што ён расказвае нам гісторыі пра канкрэтных людзей, і цудоўна, што мы маем магчымасць бачыць гэтых людзей. Гэта вельмі вялікая праца, праробленая для чытача, і я як чытач кажу за гэтую працу вялікі дзякуй. Таму што сапраўды героі кнігі, дзякуючы гэтаму, ажываюць і становяцца трошкі больш блізкімі. Я магу у іх гісторыі верыць і разумець, што гэта не мастацкі твор, гэта рэальныя лёсы людзей, і ад гэтага яны становяцца, іх гісторыі становяцца яшчэ больш страшнымі. А гэта кніга, якая поўная сапраўднага болю і вельмі страшных гісторый, і таму вельмі каштоўна, што гэты боль аўтар вельмі удала чаргуе з нейкімі момантамі палёгкі, калі ён расказвае нейкія даволі смешныя гісторыі, як быццам бы часам даючы чытачу падыхаць, абстрагавацца ад тых страшных гісторый, якія расказвае аўтар. Бо ў тых гісторыях быў не толькі боль і не толькі страшнае, там было часам і нешта даволі камічнае. Напрыклад, хачу вам зачытаць наступную гісторыю фінагента. Пра аднаго унікальнага фінагента мне расказаў жыхар вёскі Каптаруны, што ў Пастаўскім раёне. Той фінагент на ўсе просьбы і маленні сялян крыху пачакаць заўжды адказваў двума словамі: купі і здай. Не маеш яек? Купі і здай. Малака няма? Купі і здай. І так кожнаму: купі і здай. Ён і сам не заўважыў, як аднойчы выслоўе стала ягоным імем. Мінулая эпоха калектывізацыі ўжо даўно не было каму і не было патрэбы штосьці купляць і здаваць. Былы фінагент стаў спачатку бухгалтарам, пасля выйшаў на пенсію.
Але для ўсіх людзей гэты чалавек так і застаўся купіздаем. Вунь купіздай пайшоў, ад купіздая чуў. Дзе? Ды за купіздаевай хатай. Напэўна, так нараджаюцца прозвішчы. А таксама я ўсё яшчэ ўспамінаю тыя эпізоды, якія ў гэтую кнігу не ўвайшлі, іх прыбраў рэдактар, але гэтыя эпізоды сам Зміцер зачытваў на прэзентацыі кнігі. І я ўспамінаю іх і сумую, што у вас няма магчымасці таксама іх пачуць. Калі вы не былі на той прэзентацыі, як быццам бы гэтыя ўрыўкі, яны штосьці такое асаблівае, што вось засталося толькі са мной і з іншымі людзьмі, якія тады прысутнічалі на гэтай прэзентацыі, толькі тыя, хто тады змог іх пачуць, толькі яны маюць доступ, як быццам бы гэта нейкія сакральныя веды. Буду лічыць сябе далучанай да чагосьці такога сакральна-містычнага. Так, гэтая кніга не стане нейкім прыемным пляжным чытвом, хаця, ведаеце, я чытала яе ў траўні гэтага года, калі ў Варшаве было некалькі дзён нечаканай такой анамальнай спёкі. Я чытала іх у парку на шезлонгу, як бы амаль пляж недалёка дзесьці шумеў фонтан, сапраўды амаль на моры на пляжы. І кніга прачыталася імкліва літаральна за 2 дні, бо, магчыма, якраз вось гэтае пачуццё гумару спадара Змітра, які разбаўляе ўсе гэтыя гісторыі, яно неяк дапамагала не адчуваць усяго трагізму. І тым не менш, гісторыі ў гэтай кнізе страшныя, і я б сапраўды параіла яе для чытання, мабыць, усім дарослым, якія чытаюць дарослыя разумныя кнігі, якія любяць падумаць, як бы банальна гэта не гучала. Бо цяжка яшчэ штосьці сказаць пра гэтую кнігу, мне хочацца, каб вы самі адкрылі для сябе гэтыя гісторыі, пазнаёміліся з імі, пазнаёміліся з гэтымі людзьмі, якіх у творы згадвае спадар Зміцер. І таксама вельмі каштоўна, што за ўсімі гэтымі гісторыямі мы чуем самога Змітра, як ён рэагуе на гэтыя гісторыі, як ён выказвае нейкае сваё меркаванне. То бок гэта не той нон-фікшн, дзе аўтар старонні назіральнік. Не, тут аўтар непасрэдны удзельнік, нейкі следчы нават у пэўнай ступені, ён расследуе гэтыя справы і выказвае сваё меркаванне на гэты конт, і гэта вельмі каштоўна. Таму цудоўная кніга, вельмі важная кніга, зноў жа кніга пра памяць, як і кніга Акудовіча. Гэта кніга, якая захоўвае ў сабе ўспаміны, якія, магчыма, засталіся б без Бартосіка дзесьці ляжаць пахаванымі ў архівах, а ён даў гэтым гісторыям новае жыццё, і на пэўны час, на той час, калі вы будзеце чытаць гэтую кнігу, ён уваскрасіў гэтых людзей, каб яны маглі расказаць свае гісторыі голасам Бартосіка. Я вітаюся з усімі, хто вытрымаў гэтае падарожжа да канца, гэтае падарожжа па ахвалях сёлетняй прэміі Гідройця. Гэта было няпроста. Я записываю гэты выпуск увесь дзень. Я вырашыла, што прысвячу сабе цэлы дзень разам з прэміяй Гідройця, каб зноў вярнуцца да ўсіх гэтых кніг, магчыма, штосьці пагартаць, бо некаторыя кнігі, як Ганну Янкуту, я чытала амаль год таму, гэта было яшчэ ў студзені. Штосьці я скончыла чытаць вось-вось, як, напрыклад, кнігу Акудовіча, і ўспаміны ў маёй галаве яшчэ вельмі свежыя, я памятаю многія эпізоды. Таму штосьці мне даводзілася аднаўляць у галаве, гартаць. Добра, што ў мяне захавалася вельмі шмат нататак, нейкіх стыкераў, налепак менавіта ў самой кнізе, і гэта ўсё стала вялікім дапаможнікам. Таму я спадзяюся, што выпуск атрымаўся даволі грунтоўны, і, магчыма, нават вы будзеце слухаць яго не за адзін раз, вам захочацца слухаць патрошкі па адной кнізе, таму што сапраўды 6 кніг гэта даволі вялікая колькасць для аднаго выпуска, але мне ж хацелася б, каб вы пра кожную з гэтых кніг паслухаўшы, вы ўспрынялі гэта як мага глыбей, таму, магчыма, нават і не варта слухаць гэты падкаст цалкам, і чаму я кажу пра гэта ў канцы падкаста, невядома. Ну ладно, я думаю, што вы самі вырашыце для сябе, неяк інтуітыўна адчуеце, якім спосабам вам лепш будзе слухаць гэты выпуск сённяшні. І што б яшчэ хацелася дадаць у канцы, мабыць, тое, што ўсё ж такі праца над гэтым выпускам мне паказала, і я думаю, што вы, даслухаўшы да канца, паслухаўшы пра ўсе кніжкі, таксама зразумееце, што гэта даволі няпроста параўноўваць усе гэтыя кнігі паміж сабой. І пакуль таксама я записывала гэты выпуск, мне прыйшла ў галаву такая думка пра тое, што аўтарам мастацкай прозы у пэўнай ступені можа быць нават трошачкі крыўдна, што вось у нас ёсць
прэмія цёткі. Гэта прэмія за найлепшую кнігу для дзяцей і падлеткаў. І, напрыклад, кніга «Вольнеры» і кніга «Гарэзлівы пацалунак» маглі ўдзельнічаць у гэтай прэміі і яе атрымаць. Але таксама адначасова гэтыя кнігі удзельнічаюць у прэміі «Гідройце» і таксама, ў прынцыпе, тэарэтычна могуць яе атрымаць. А ёсць, напрыклад, кніга, які-небудзь мастацкі раман, ну вось, дарэчы, сёлета ў сёлетнім шорт-лісце няма ніводнага мастацкага рамана. У нас ёсць або два падлеткавыя творы, яны як бы таксама мастацкія раманы, але я кажу менавіта пра дарослую прозу. І ў нас ёсць 4 творы, па сутнасці, ў жанры нон-фікшн. Але калі б, напрыклад, сярод гэтай шасцёркі быў хоць адзін мастацкі раман, яму, магчыма, было б вельмі сумна сярод усёй гэтай кампаніі, таму што у яго няма іншых прэмій. Для яго ёсць толькі прэмія «Гідройце». Напрыклад, кніга Змітра Бартосіка калісьці атрымала ажно 3 розныя прэміі, а ў звычайнага мастацкага рамана такой магчымасці няма. І як быццам бы мы трошкі крыўдзім аўтараў, якія пішуць выключна прозу для дарослых мастацкую. Бо, па сутнасці, кожны сёлетні шорт-лістер можа атрымаць некалькі прэмій. Спадар Кудовіч за кнігу «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым» ужо сёлета адну прэмію атрымаў. Гэта прэмія Францішка Багушевіча. І ён таксама мае ўсе шансы, прычым неблагія, атрымаць яшчэ і прэмію «Гідройце». І зноў жа я вяртаюся да таго, што, як мне падаецца, нам не хапае асобнай прэміі за мастацкую прозу. Не нон-фікшн, а менавіта за фікшн, за выдуманыя раманы, прычым дарослыя. Таму што, зноў жа, мне падаецца дзіўным, што намінавацца на прэмію «Гідройце» можа дзіцячая літаратура, менавіта дзіцячая. То бок, раманы, такія як «Вольнеры» і «Гарэзлівы пацалунак» — гэта вялікія аб'ёмныя творы, якія, ў прынцыпе, могуць прачытаць і дарослыя, і гэта сапраўды таксама даволі сур'ёзная літаратура. Але часам у поўны спіс прэміі «Гідройце» ці нават у кароткі спіс трапляюць зусім невялічкія дзіцячыя кнігі. Я ні ў якім выпадку не хачу зменшыць іх вартасці, але для мяне вельмі дзіўна глядзяцца дарослыя кнігі і кнігі для дзяцей на 100 старонак. Ці нават часам туды трапляюць і кнігі з меншай колькасцю старонак для дзяцей. То бок ёсць у гэтым нейкая такая несправядлівасць. Таму мне, безумоўна, прыемна, што ў нас так шмат розных літаратурных прэмій, але ўсё ж такі хацелася б, каб для мастацкай прозы, для звычайных раманаў з'явілася нейкая свая ўзнагарода, ці, можа быць, каб прэмія «Гідройце» трошкі перагледзела свой фармат. Таму што гэтага сапраўды як быццам бы недастаткова. Ну а я ўжо ў прадчуванні заўтрашняга наведвання Гданьска, цудоўны прыгожы горад, у якім пройдзе такое цудоўнае мерапрыемства. Я спадзяюся, што сёлета будуць задаволеныя мае нейкія ўнутраныя адчуванні, якія я вам па-ранейшаму не агучваю, няхай гэта застанецца інтрыгай. Потым, магчыма, калі прэмія будзе агучаная, у наступным выпуску «Літ-навінаў», калі я буду расказваць вам пра вынікі гэтай прэміі, можа быць, я раскажу, наколькі рэальныя вынікі супалі з тым, чаго б я хацела. У мяне, насамрэч, у галаве ёсць 2 спісы. Адзін спіс — гэта тое, якім я бачу тройку «Гідройце», ў сэнсе я спрабую прадказаць і адгадаць, якая яна будзе. А таксама ёсць другі спіс, гэта ўжо нейкія мае асабістыя захапленні, якім бы я хацела бачыць гэты спіс. Гэта 2 абсалютна розныя спісы, і, магчыма, я вам іх агучу ў наступным выпуску. Паглядзім. Я буду думаць пра гэта, я буду глядзець па сваім настроі, ці будзе ў мяне такі гуллівы настрой, каб падзяліцца гэтым. Ці не буду я, напрыклад, вельмі моцна расчараваная вынікамі прэміі, хаця сёлета даволі моцны кароткі спіс. Мы абмяркоўвалі гэта з Сярожам Матыркам, што сапраўды творы даволі моцныя, і гэта, адзін, мабыць, з наймацнейшых за апошні час. Што вельмі прыемна, улічваючы, як я ўжо казала, даволі малую колькасць твораў, якія наогул трапілі сёлета ў поўны спіс прэміі «Гідройце». Затое у шорт-ліст трапіў, як той казаў, самы сок, проста максімальна абраныя творы. Таму дзякую, што былі са мной у гэтым падарожжы па кароткім спісе прэміі «Гідройце». Сачыце за прамой трансляцыяй. Можна будзе ў інтэрнэце глядзець. Я пакіну спасылку на прамую трансляцыю ў апісанні да выпуска. Таксама там жа будуць усе спасылкі на тое, дзе дастаць кнігі ў папяровым, электронным, аўдыафармаце. Ну і чакаем вынікаў прэміі. Можаце, дарэчы, у каментарыях дзяліцца сваімі фаварытамі або рабіць прадказанні,
як будзе выглядаць тройка заўтра пасля 19:00, калі будуць абвешчаныя вынікі. Ну а на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.